Добрый дзень, зараз усё будзе. Зараз вы не чуеце і не бачыце. Я толькі зараз гэта зразумеў. Так. Зараз. Добры дзень усім, вітаю. Я спадзяюся, у вас усё добра. Мы працягваем далей Clair Obscur. У нас, у прынцыпе, пазнаёмімся з новым сабе сябра сабе новага знайшлі. Новы сябр вялікі фанат чужых ног. Так што, калі што, гэта не тое, што вы падумалі. Гэта не, ну добра, ён вялікі заўзятар OnlyFans. Это тое, што вы падумалі. Не? Ну? Пацягнуць. Вось. Гуляем, збіраем ногі яму, але галоўная мэта засталася тая ж самая. Мы ідзем, нам патрэбна перамагчы мастачку. Нам патрэбна, як мы даведаліся, у іншым месцы знаходзіцца яе сэрца. Пакуль мы не заб'ем яе сэрца, я так разумею, мы не зможам прарвацца ўвогуле да яе. Мастачка, дарэчы, вось там. Бачыце? Вось там яна сядзіць. Добра, мы яе бачым. Мне падаецца, цікава, яна бліжэй становіцца візуальна, альбо не, альбо лагер заўсёды на адной дыстанцыі дае. У любым выпадку, мастачка вось там, нам яе трэба перамагчы, але для гэтага патрэбна схадзіць, знайсці яе сэрца, перамагчы яе сэрца і, ну, забіць сэрца, не ўпэўнены, як гэта павінна працаваць. І потым мы можам ужо ісці да яе. Гэта ўсё расказвае нам новыя персанажы Версо і Манока. Верса гэта чэл, які перажыў увогуле самую-самую першую экспедыцыю. І Манока гэта вось такі пухнасты чэл, які любіць ногі. Вось он. Так, мы ўсё яшчэ ў лагеры, давайце, я яшчэ ў папярэдні раз не ўсё зрабіў. I did it in 2 attacks, plenty of damage. There was nothing left. Then there was a giant Pelerin that attacked. It was tough, but I defeated it, no problem. Pelerins are weak. I could have done that blindfolded. This expedition is gloomy. Yeah. They lost a lot of friends, and they just buried another. Grieving takes time. How about a little verso magic to lighten the mood? You mean the one that hurts like hell? Yes, I mean the one that hurts like hell. All right, I'll do it. Сцена скончится уже потом. А ё-моё. Что там отбылося? Hi. Not now, please. I'm working. Hi. Oh, Verso, there you are. How did... Oh! Oh my... wow! What is that? Hi. I'm a pair of legs that can talk. Что за холера? Verso? We're both Verso. You are so ridiculous. Wait. How can your legs talk? Ah, yes, I'm quite proud of that. Took a lot of training. Что? Does it? Does it hurt? No, it doesn't. Did you cut yourself in half? Did Monoko cut you in half? Do you heal from the top or the bottom? Or do you have to bring the halves together? Hey, can you control the process? So, if you're cut in half, does that mean you can be in 2 places at once? Can you go scouting with Monoko with your lower body, while your upper body stays here and talks to us? Well, yeah, you see, I can go hunt Nevrons with my top half, while my bottom remains here cooking meals. Back in the day, that's what we used to do. Can I... Are you... Yeah, my hair is... All that pain just to put a smile on their faces. Verso, aren't you getting too attached? Охренеть. Для тих, хто не зусім зрозумів, ну, по типу, візуал якби допомагає, але для тих, хто не зрозумів, розмова була з, ну, всі сумують, тільки що помер персонаж, яшчэ вельмі важны у першым акце. Вось, для гісторыі, і Манока, атрымліваецца, яны размаўляюць, гэта яго стары сябар для Верса Манока, і яны размаўляюць і такія, блин, нешта яны зусім у выпадку, ну, ён тлумачыць, у чым праблема, і ён такі, ну, не жадаеш ім неяк трохі, гэта самае, падняць настрой,
Ты маеш, ну, трохи паказаць сваёй магіі верса, каб падняць ім настрой. І ён такі, ты маеш на увазе тую, да якой вельмі балюча? Ён такі, так, да якой вельмі балюча. І потым ён яго разрубае, і потым ён ідзе двума кавалкамі свайго цела пужаць людзей у лагеры. Ё-маё. Эта сцена попросила вернуться в лагерь, яна опциональная. Зразумеў, крутая сцена. Вітаю, Рыгана. Заваліла. Жартаўнікі, ну, карацей, жесть. Верса можа, атрымліваецца, губляць часткі свайго цела і выжыць. Я думаў, у яго нейкая праблема з левай рукою. Не, у яго не праблема з рукою. Гэта драўляныя, ну, штукі, карацей, падобныя на такія ж на Манока ёсць. Ну, нешта падобнае, мне падаецца. Гэта нешта гістральскае, мне падаецца, з рукой. Ну, па тыпу, як браня такая драўляная, як гістралы любяць. Падаецца яно. Яшчэ ёсць катсцэна. Добра, глядзім катсцэну далей. Гэта не катсцэна, проста размова. Селі мая мэйль размаўляюць. Can you teach me to fight better? Better? That white-haired bastard hit us before we even knew he was there. I want to return the favor. And you're the best fighter I know. High praise. You know they'll be back. I want to get them before they can get us. Emotions are powerful. You have to make sure they work with you, not against you. I know. Okay. First lesson sounds obvious, but you need to see. Really see. Your eyes will tell you the truth, but your brain can lie. What do you mean? Emotion can mess with your perceptions, make you miss important details on the field, fixate on the wrong thing, or see what you want to see. Okay. You need to see things as they are, not how you think they are. See your target so you can understand your target. Добра тебе праца, Рыгана. Побачымся ў абед. Паспрабуем верса цалкам прывесці. How they move, how they think, how they react, so you can anticipate and adjust. On the field, it's just you, your weapon, and your enemy. And you need to understand all three. Everyone has blind spots, so every day you ask yourself, what's yours? What's theirs? Do you know? Thought this would be more of a technique lesson. Размаўлялі наконт таго, як змагацца і давіць эмоцыі падчас бойкі. Так, напісаць у дзённік абавязкова для Гюстава. У яго дзённік. Напісала пра апошнія падзеі, пра Манока. Ну, гэтага фуд-фетышыста. Так, у нас была лакацыя, якую я пацягнуць пакуль не магу, таму мы ідзем па сюжэту далей. План такі, ідзем па сюжэту, пакуль ідзецца, і калі ўзнікае праблема, ну, я буду наведваць дадатковыя лакацыі, гэта без пытанняў, бо гэта нам трэба мацавацца ўсё ж такі па дарозе, але калі узнікае неабходнасць, мы бяремся назад далёка. Нас да халеры яшчэ мелкіх баёвак, якія мы прапусцілі ў самым пачатку яшчэ. Вось, і мае сэнс будзе пазмагацца там. Так, ну гэтым хлопцам лётаючы ёсць хто? Вось гэтага агнём наклалі. За яе. Насамрэч, пакуль... Давайте лячэнне на ўсіх, каб паскорыць. Натуральна для гэтага.
А чаму я на... А, ён інвертаваны... Я забываюся, я даў яму інвертаваны, як бы... статус. У пачатку ён сам сябе дамажыць. Это была памылка. Так. Лячэння няма неабходнасці. Давайте. Не ожидаю перагарнуць. Ну, давайте. Гэту атаку. Оп. Няблага. It likes you. Ready to carry. Угу. За Маэль, у прынцыпе, можна разбіць вось гэтую... Вось гэты шчыт на ім і адразу дабіць яго, мне падаецца. Маэль уже не настолькі шмат пашкоджанняў наносіць. Не настолькі надзвычайна. Можа, я нешта не так раблю? Так. І той яшчэ інвертаваны. Так, ён усё яшчэ інвертаваны. Давайте Маэль палечым. Ёсць, забілі. О, паляпшэнне ўсяго. Давайте, вось гэта. Прыгажусь. Дакладна, у меня ж ёсць эскія, я магу хутчэй насіцца. Так, назад мы не поедем, нам все равно праз лагер патрэбна. Там мы накіроўваемся сюды. О, почекайте-ка, я пропустил экспедицию? Денег экспедиции 65-я. The Grandes have embraced us with such warmth and hope. What a balm for the soul to know that other beings survived. That we in Lumiere are not alone. It truly is a miracle. The Grandes retreated to higher ground after Neverons overran their lands. It is bittersweet, but at least the most important parts of their civilization will survive. Their children. Fortunately for them, they do not appear affected by the Damage the way we are. It is painful knowing our expedition has failed. But at least we can enjoy our final days among friends. Эта экспедыцыя... Яны літаральна просто не дайшлі. Яны сюды дайшлі за год. То бок мы прагрэсуем яшчэ вельмі добра. Яны дабралі сюды за год і просто памёрлі ад гамажа. І засталіся тут. Ну, ідём па сюжэце. Я асабіста не бачу ніякай нагоды штосьці яшчэ рабіць. Нам мацавацца і мацавацца яшчэ, каб адэкватна сябе адчуваць. Вось, я думаю, што галоўны сюжэт, ён як бы прасцей. Ну, звычайны ён прасцей. Калі ўж зусім складана стане, то пойдзем назад. Так, вы. Невроны ў кратары небяспечныя. Што за кратер? Зараз вось прыкалас будзе, калі я сустрэну літаральна тых же самых ворагаў, ад якіх я зараз збег, таму што яны складаныя мне былі. А тут у нас што? Зноў шмат мячэй, у гэты раз ужо светлых. Окей. Так, у мяне у Манока шмат розных. Мне яшчэ 2 бойкі патрэбна з Манока правесці, каб нарэшце вывучыць яго піктусы. Не вытрымала, думка прыйшла. Верс атрымоўваецца Дэдпул? Ну, нешта падобнае, так. Так, спачатку гэтага чэла. Там, 3. Дабіваем.
І... Насамрэч, пакідаем просто як ёсць. Запальваем іх усіх. Не спрабуем лячыць. Лячэнне не працуе. А, гэта якраз такі лечыць ворага. Непрыемна. На Don't Start Together з арыганай уходзіць 100. Дзякуй вялікі. Ну такое. А давайте дальнобойной атакой просто выбивать ему щит. И звычайной атакой атакуем. Так. Это ворог упалыми. Мы толькі дзеля таго, каб атрымаць сабе стойку, атакавалі. Далей лячэнне. Маэль. Пашкоджанне ёсць. І фізічнае пашкоджанне давайте. Нормально. І блага, мне падабаецца гэты. Не атрымалася парырваць. Вітаю, Рудак. Давайте выбьем 2 щита. И зараз мы можем за ярость. Нормально. Вітаю, смог. Я не заўважаю смог шчыра, я не ведаю наконт музыкі, не вельмі прынцыпова. Яна дакладна розная, але дакладна розная паміж босамі і звычайнымі ворагамі, і дакладна розная паміж апцыянальнымі ворагамі і такімі звычайнымі. Цікавы піктус атрымалі. І новая здольнасць для нашага Моноко. Моноко, калі ласка, што ў тебя? Ну, я так разумею, усе ў яго і ўзяты зараз. Ну і тады без розніцы, ў прынцыпе. Блин, я вообще забываю, что СК. Тут докладно. Туплю. Ще люмины. Это парк некий увогуле. Ну, объедь СК. Это знову пляж буде? Это мені подається знову пляж буде. Хто это? Так, яшчэ один пляж Гістралу. Полезем зараз наверх. Музыка привязана до локации плюс босса. Угу. Потом тебе треба спитати початку стриму про каап, котлетки и переклад диска Elysium. Давайте хутенько. У нас есть яшчэ Unreal Tournament падрыхтоўка. Давайте по ёй, бо учора колупаўся. Unreal Tournament, як апынулася, я думаю, уже тэхнічная частка вырашана. Я паспрабаваў учора яшчэ з чалавекам запусціць, ну, як бы, мультиплеер. Вось, але не атрымалася. Справа ў тым, што мой сервер не бачна, і, карацей, Unreal Tournament пакуль разбіраюся, як зрабіць так, каб сервер астатнія бачылі. Вось, ён толькі бачны як клан-сервер, а я не вельмі жадаю віртуальныя... Ну, калі прыйдзецца віртуальнымі сеткамі будзем колупацца, але я не жадаю, таму што гэта ускладняе налады для іншых гульцоў. Вось, я паспрабую зрабіць так, каб мой сервер быў бачны увогуле, у прынцыпе, ў інтэрнэце. Вось, паглядзім. Я яшчэ разбіраюся з Unreal Tournament тэхнічнай часткай. Пакуль
Прыкладна. Я бы чакаў, што гульня будзе у выходныя пасля гэтых, то бок далей там атрымаецца 1,5 тыдні да яе. Гэта ў лепшым выпадку пакуль, таму што ў гэтай выходнай ва ўсіх там 2-3 чалавекі адмовіліся, таму што ў іх няма часу у гэтай выходныя, а наступныя як бы падаецца ёсць. І таму атрымліваецца як бы пачакае, плюс я яшчэ пакуль разбіраюся з тэхнічнай часткай, спрабую гэта зрабіць як мага хутчэй. Гэта па Discretion, па Unreal Tournament. Мабыць, з-за таго, што сярэдні гук прыцішаны, толькі фанфары і чутно, там, бадай, здаецца, быццам толькі яны дудзяць. Не ведаю. Наверх нам патрэбна. Ну, вядома, мы гэта палезем. Вы ж разумееце, што я асноўны геймплей гульні пайшоў зараз. Ну, кайфы. Ну, а што там за востраў? Давайте яго паспрабуем потым. Зараз пакуль. Калі другі раз будзем лезці, то зазірнем на той востраў паспрабуем. Зараз паспрабую проста дайсці да канца, раз уже пайшла справа. Ты не ты, калі размова ідзе пра атрыманне купальніка, так? Нішто мяне не спыніце. Нам патрэбны купальнік. На верса. Не, на манока. На манока нам патрэбна. Так, тут уже пацікавей. Я магу паспрабаваць туды скокнуць. Ну, в прынцыпе, я не асабліва бачыў варыянтаў. Угу. А, мне сюди не потрібно. Оп, так, шей. Оп. Так. Пытается праз гэта. А вы что думали? Мы тут просто у цацкі гуляемся. Глядзіце, якая ж рэч-то. Забраліся як. Ну, нормалдос. Колькі нам там яшчэ? Нормально. Оп. А. Угу. Он показывает туды и нам сюда. Ага, зрозумел. Уи. Ну, тут засталося всього нічого. Дошки, у вас все в порядку? Ладно.
Так, можна паспрабаваць праз лева, але мне падаецца права правільны ход будзе. Альбо не, альбо я зараз придумаў вельмі дрэнную ідэю. Оп, нормально. Не. Так, не падай ніжэй, не, усё добра. Мы нават не упалі, можна сказаць. Мы тут надолго, вы разумееце? А! Ну, гэта трошки ўніз. Што мы робім? Атрымліваем купальнік. Это ж відавочна. А, так, ось так. Лепей, лепей. Осторожней. Так, нормально, нормально, нормально. Добро, идем. Мы уже амаль пройшли. Вы разумеете, когда я ще на весь стрим. Але у нас уже есть купальник на Луну. Які ще тобі треба? Усе. Мені потрібно усі купальники. Я жадаю усі купальники отримати. Мы навучымся ў гэтай гульне гуляць у іншую гульню. Гэта таксама, як сама цэль працуе. А, ну так, крама закрыта, таму што там некая пачвара намаляваная суседнейшая і забівае людзей па лічбах у пашпарту, таму шукаць трусы трэба толькі ў Ондыа. Ну, ты зразумеў. І вельмі хутка злавіў асноўную сутнасць гульні ўвогуле ўсёй. І таму мы збіраем купальнікі. А, я ж ужо спрабаваў гэты шлях, гэта ж не працуе. Я літаральна паўтарыў тую ж самую памылку, якую я рабіў у папярэдні раз. Ладно. Падаецца, там нельга праскочыць нармальна. Там ёсць чаму вучыцца, мне падавалася, гэта проста казыталка для нерваў. Дык, як бы, каб не парваць сабе нервы, тогда, ну, таксама трэба вучыцца. Самакантролю трохі. У цябе гульня грае на твоих нервах, і ты спрабуеш не прайграць ёй. А, нормально, тут доскокивается. Окей.
Зрозумів. Окей. Там нешта іншае патрэбна было зрабіць. Ты. Мы надолго тут. Можете расслабиться. Слухайте музычку. Музычку не чутно? Да ну ты здзекуешься. Сур'ёзна. У мяне паказвае музычку, што яна амаль мяне перабівае. Не дай мне той горай. Нашыя справы, вось бачыш, як бы гуляем у Клэр Абскур, заняты важнай справай, наш галоўны квест это перамагчы мастачку, а мы, вядома, каб гэтага дасягнуць, спрабуем здабыць сабе купальнік. Усё лагічна. Купальник замест парашюта, ты зразумеў, правильно. Навошта нам парашют? Купальник важней. Амаль упал. Я так думаю, што яны ўвогуле дарэчы, гэта вось узровень, ну просто сам факт яго наяўнасці, ён жа даволі няблага працуе, ну глобальна. Я вось над чым задумаўся. То бок, ну як бы, блин, не скокнуў. Няблага. Там мне нешта каты панікуюць зараз. Блин, гэта я на правільным месцы быў, я придурак. Я соскочыў уніз, калі не павінен быў. Карацей, я пра што? Думка такая. Калі у вас дрэнныя скокі зроблены, ну, у гульне, так? А вы дадаеце такі ўзровень, гэта кабзда. Скокі тут працуюць нармальна. Я думаю, што яны адладзілі гэтыя скокі вось на гэтым узроўні. То бок яны створылі ўзровень, на якім будзе складана караскацца і ўзаемадзейнічаць, і яны на ім навучылі, скажем так, прапрацавалі скоковую сістэму. Ну, каб нармальна скакаць атрымлівалася ва ўсёй гульне. Спяшаўся на працу і упаў з роверу. Блін. Гэта, спадзяюся, не пашкодзіў сабе нічога. Абадраў руку. Так, я зараз чытаю чат. Ау. Абадраў руку, праехаўся па асфальце. Гэта я... Ну, я магу толькі парэкамендаваць пентанол, ну, калі не ведаеш, для мяне было просто ў пэўны момант у жыцці адкрыццё, што ёсць такая штука, ачмурэнна зажыўляе любыя пашкоджанні падобнае. Ну, я гэтай самым... Апёкі, напрыклад, таксама ад сонца, альбо проста апёкі, і вось супакоіць і адначасова лекаваць, карацей, вельмі дапамагае. Крутая штука. Улічваючы, што гэта гульня амаль цалкам адсылка да серыі Final Fantasy, чаму бы не дадаць адсылку на нешта, што зараз папулярнае. Зараз папулярнае?
Мне падаецца Only Up і Getting Over It. Ну, Getting Over It увогуле, блін, ужо старая так-то па мерках інтэрнэту. Ось. Only Up папулярна была, ну, в прынцыпе, пакуль актыўна шла распрацоўка гэтай гульні, я думаю, Only Up быў папулярны, так. Яны пачалі, па-моему, у 18-м годзе, таму яшчэ плюс-мінус таймлайн супадае. А! Не! Поехали яшчэ. Нам патрэбны гэты купальнік. Верса у дзяцінстве ўранілі ў чан з пантанолам. Мне падаецца, яшчэ яго ўранілі ў чан Супер Маріо. Вось такая вось халера тут. Зараз кіпу падобных гульняў існуе. Я, в прынцыпе, разумею. Я проста не гуляў ні ў одну з іх. Гэта моя зараз першая гульня падобнага плану. Яна проста ніколі не гучыць сур'ёзна, ну, па тыпу, навошта мне... Навошта мне набываць, па тыпу, той же Getting Over It, калі там да халеры чаго яшчэ хацелася б пагуляць, правильно? І яно не падаецца як крутая ідэя, вось. Таму як бы яны звычайна прапускаюцца, хаця мне падаецца даволі неблагі такі варыянт бавіць час. Верса? Пачынай бегаць. Мне трэба да Пантанола дадому даехаць. Угу. Так пакуль што перакісь. Ну хоць штосьці так. Перакісь таксама добра. Камусь давядзецца хадзіць без купальніка. Не-не-не. Не-не-не. У нас ёсць яшчэ 2,5 гадзіны. Купальнік будзе мой. Мужик, отдай купальник. Статуя не размаўляе. Это было близко. Такая мастачка, вы об чым? Во! Вось мой галоўны босс. Так, галоўнае зараз не натупіць наверсе. Ну, у сэнсе не затупіць там, дзе я тупіў. Як бы патрэбна скараціць колькасць ступнякоў. Так. Добра ідзе. Я зараз, чат, вы бачыце, трохі сканцэнтруюся. Тут дзіўная штука была. То бок я сюды залез. І... А далей што? Як я павінен наверх пралезці? Тут падман нейкі, альбо што? Вось на гэтую штуку я не заскокнуў. Мяне проста ўніз скінула. Ну, на камод гэты. Ну, мне падаецца, іншага варыянта няма. Толькі камод. Правильно? Ну, давайте яшчэ раз паспрабуем. А, вось зараз ты, блин, у нас нормальный залез. Ладно, добро. Так. Я ведаю Декс Пантеол, але, мабыць, гэта яно ёсць. Можа быць, яны ж, ну, яны ж могуць лекі па-рознаму называцца, але адзінічая штука унутры, яна як бы аднолькавая. Пад канец гульні ён дабудзе купальнікі для катоў. Было б неблага. У Ведьмары на гэтым месцы быў бы гвинт. Ну, куды гвинт, вось да гэтага.
Так, ось так та експедиції прокорпалася до гамажу. Ну ось, так, реально, год пройшов, яны ўсё сюди лазали такі на пляж. Так, так. До рэчы, ты маеш рацыю, гэта выглядае як нешта, што інтэрн студыі стварыў у сандбоксе для тэстаў інпуту, а нехта потым на незнарок перанёс у прадуктыў. Не, гэта дакладна, ну, такія штукі патрэбна таксама адладжваць. Ну, па тыпу, гэта штука тэставалася, відавочна. Ось. Просто што, я думаю, гэта было адпрацаваць скокі. Я думаю, што скокі на гэтым... Калі быў зроблены гэты ўзровень, ён тэставаўся, скокі былі вылізаны проста ўжо ў гэты момант. Я просто не скокнул. Я просто поздно скокнул. А вы что думали? Уи. Нормально пакуль идем. Мы першае спробуем, или что? Чат. Упершыню бачыў гэты ўзровень. Не, у нейкі момант ты дойдзеш да кандыцыі, калі пачнеш клясці гэтыя скокі і гэтых распрацоўшчыкаў. Я скажу, скокі зроблены ўсё роўна добра. Ну, для гульні, у якой скокі ўвогуле не абавязковыя, як бы можна было бы і абысціся без, ну, любой паркурнай часткі. Гэта ўзровень па тыпу праказнік. Гэта добра зроблена. Але зноў жа, гульне гэта было зусім не абавязкова. Я думаю, можа быць, большасць паркура зроблена літаральна гэтым самым. Ну, я, дарэчы, бачыў трохі, як у іх прататыпы выглядалі гульні, і жэсць, наколькі яны адрозніваюцца. Гульня вельмі шмат этапаў прайшла распрацоўкі. Чакайце, толькі зараз заўважу тут. Па тыпу корань падобны на чалавека. Окей. Кому я праграмую, асноўная на працы... О, бляха! Усь. Патрындзіш тут з вами. Гэта самае, на якой мове праграмую, у асноўным зараз PHP. 10 на 60-70%. Потым уже ідзе гэта самае React і Node.js. 10, вось гэтыя 40%. У вольны час шмат на чым. Ну, па тыпу бот напісаны, напрыклад, на C-Sharp. Ось. Адзін, ну, па тыпу, з папулярных моваў я, можа, толькі Java не ведаю. Ну, не пісаў ніколі на ёй. Ну, трохі пісаў, але гэта жарт ва універсітэце яшчэ. Ось. Бо грошы мне PHP і Node.js і React прыносяць. У асноўным. Не, момент у койота? Что такое момент койота? Я тебя не зрозумел. Так. Зараз. Давай, коли ласка. Не падай. Есть. Да. Так, нормально. Усё в порядку, усё в порядку.
Ну, бачите, з першого разу. Так. Поехали яшчэ вышэй. Опа. Вечарына. Во был бы прикол десь зараз упасть. Так. А можна з вами потанцевать? Угу. Бачите, бачите. Что такое час ці момент койота? Я зараз не ведаю мега по-зерски. Ты не разумею тебя. Не, з вами, хлопці, я тут жити не збираюся без конца. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Уніформа єстралов. Это не... Что? Чекайте-ка. Это, по-моему, Монока належит, так? Для его костюмчик. А, ну, глядите, костюмчик. Купальник для Монока, реально. Ну, кайфы. Японские гульні про перемагання гуляєш, або ти на асемблері написати не берешся. А, до речі, я на асемблер трохи ведаю. Я просто по приколдешу його у ім розбирався. Трохи на ім писав. Але ён, ну, просто довго. Усё, що можна зробити, блін, вельми довго на асемблері. На гэтай Васм, по-моему. Тады колупало. Гэта давно уже было, калі што, там, гадоў 15 назад. Калі ў платформерах у апошні момант можна з паветра падскокнуць. Я не ведаю наконт кайота, чаму ён, ну, ты называеш гэта кайотам. Мне наколькі, ну, у ангельскім кам'юніці гэта называецца late jump. Ну, я пра яго толькі чую. Ну, чуў, як бы, я ведаю пра яго. Пра кайот, на жаль, не чуў пра такой тэрмін. Ну, зноў жа, як бы тэрміналогія можа быць розная ў розных кам'юніці, так што нават проста бывае такое, што ў пэўнай гульне некаторыя рэчы называюцца сваім тэрмінам, і ўсё, і ў гэтай гульні застаецца. Лейджамп гэта ў асноўным спідранеры карыстаюць. Ну, я спідраню трохі гульні. Таму адтуль я ўзяў гэты тэрмін. Ну, паляцелі ўніз, уі! А вот калі для пачаткоўца абіраць, лепш HTML ці Dart і Flutter. Пра Dart і Flutter я табе нічога не скажу увогуле. Я не ведаю. Вось. Я невялікі фанат фронтенда. React у мяне хутчэй па неабходнасці. І, ну так просто. Просто так сталася, што я яго ведаю. Вось і ўсё. Невялікі фанат. Так, гэта ворагі, а гэта у нас гандляр. Вось. HTML табе у любым выпадку я бы рэкамендаваў. HTML, ну, не абавязкова хаця бы там, ну, я не гавару пра тое, што толькі на HTML ўсё рабіць. Я кажу, што HTML карысна ведаць, таму што што бы ты не рабіў, якой бы халеры ты зараз не карыстаўся, усе ў браўзары ў канцы сваім карыстаюць HTML. Калі ты разумееш, як працуе HTML, то ў прынцыпе ты можаш паняць, як зразумець, як працуюць любыя іншыя рэчы, ну, просто разабраўшыся. Але гэта таксама, зараз я сам сабе же буду супярэчыць. Таму што калі табе нешта падабаецца як ідэя, ты бярэш гэта і гэтым займаешься. Калі табе падабаецца тое, што ты бачыш, ты гэта робіш у першую чаргу. Калі, ну, то бок ты просто табе падабаецца, вось, напрыклад, не ведаю, што-небудзь, React, напрыклад. Табе падабаецца, ты альбо там Next.js, альбо што-небудзь. Ты бярэш гэта як фреймворк, ты карыстаешься ім, табе падабаецца, ты даведаешся, ты ў ім, ты лепш разбярэшся ў тых рэчах, якія табе цікава. Калі табе штосьці цікава, лепей гэта у гэтым разбірайся. Вось. А яно так працуе, на жаль. Пры гэтым далей уже могуць ісці размову пра тое, што табе прынясе больш грошай. Вось. І што патэнцыйна зробіць з цябе добрага спецыяліста. У любым выпадку, калі ты будзеш рабіць тое, што табе цікава, ты набярэшся больш ведаў, ты будзеш ведаць больш. Нешта ты вывучыш проста за неабходнасці, напрыклад, як і React. Ну, яно просто само по сабе прылепіцца ўжо потым.
Вось. Так што займайся тым, што табе цікава ў першую чаргу. Ты будзеш большым спецыялістам у гэтым, чым калі ты возьмеш тое, што табе не цікава, і ты будзеш ледзь, ты не будзеш, ну, табе просто не будзе цікава, ты не будзеш гэтым займацца, і ў выніку ты не будзеш добрым спецыялістам у гэтым. Вось і ўсё. Ну, мы, як бы, там, гэта мова разметкі, там пыталася, пра якую мову, Цмок, ты зараз душніш, і нават калі праграмаванне не ўзгадвалася. Узгадвалася просто на якой мове пішаш. Дарт і Flutter гэта ўжо наогул пра мабілкі. Окей. Ну, па тыпу як React Native, ну, па тыпу такой логікі. Я просто не ведаю, я шчыра, я не ведаю, што такое Дарт і Flutter, для мяне нічога не кажа. Ось, пытанне пра выбар. Маё пытанне пра выбар, ну, я скажу, што займайся тым, што табе цікава. Ну, вось такі мой адказ будзе. Няма сэнсу табе, ты можаш спрабаваць, ты будзеш доўга прадзірацца пра тое, што табе не цікава, і ты выгарыш значна хутчэй. Ось такая справа. Ну, гэта, на жаль, у доўгую будзе карысней, просто ты, калі будзеш спецыялістам таго, што табе падабаецца, ты будзеш больш якасным спецыялістам, больш шчаслівым чалавекам, і ў выніку у доўгую ты будзеш зарабляць больш грошай. У доўгую. Вось. А некаторыя мовы сапраўды на старце могуць даваць, напрыклад, больш грошай просто. Просто больш дадуць табе. Просто які сэнс, калі табе гэта не цікава. Магчыма пайсці да зваротнага і выбраць праект, а потым пад яго падбіраць інструменты. Гэта калі ў цябе ёсць магчымасць абіраць праект. Ну, не ўсе людзі гатовы ў вольны час па тыпу сядзець і проста свой праект хаўпаць. Некаторыя людзі нацэлены на тое, каб вывучыць пэўную па тыпу там мову праграмавання альбо чагосьці, мову разметкі, разабрацца, як штосьці працуе, і потым адразу же гэтым... Хто это такая? Упершыню цябе бачу. Так. Маэль. А ты запаліла яго, так? Flutter гэта фреймворк на дарце, каб пісаць апкі адразу на Android і iOS. Ну, калі падабаюцца мабілкі, то з мабілкамі вядома, што трэба шукаць штосьці для мабілак. HTML не вельмі для мабілак, па-мойму, увогуле ж амаль бескарысная рэч. Вось. Той же React Native, ну React Native зноў жа не вельмі адносна далёка ад HTML. Гэта хутчэй для веб-распрацоўшчыкаў зручная рэч, каб апкі пісаць. Так што... Так, ладно. У нас запальваем іх усіх? Давайте запалім. Вось, а наконт выбраць праекта, гэта мае сэнс, але я скажу, што зноў жа, ну, гэта хутчэй, калі у чалавека ёсць ідэя зрабіць, калі у цябе ёсць ідэя зрабіць штосьці, то так, ты падбіраеш інструменты пад тое, што ты жадаеш зрабіць. Ты вучышся таму, што ты, калі у цябе ёсць канчатковая мэта, чаго ты спрабуеш зрабіць канкрэтна як штуку, і пад яе ты шукаеш інструменты. Праблема ў гэтым падыходзе, ну, ёсць у гэтым падыходзе адна штука такая, што ты так, ты будзеш матываваны, ты будзеш рабіць гэтую штуку, і ты разбярэшся тым, як зрабіць канкрэтна гэтую штуку, гэта цудоўна. Ёсць праблема тады, калі праект у цябе спецыфічны, і ён патрабуе ведаў, якія насамрэч канцэптуальна нідзе больш не прымяняюцца, акрамя вось для такой вось рэчы. Так што можа быць проста, скажем так, у кар'еры, як крок у кар'еры, гэта можа быць крок назад насамрэч. Гэта можа быць крокам назад, гэта як залежыць ад праекта. Вось. Так табе ўсё роўна будзе не трэба нешта, каб паказаць працадаўцу, каб не пачаць адразу. Гэта праўда. Ну, па тыпу зрабіць нейкі праект свой, гэта добра, але ты можаш, напрыклад, прыдумаць праект, ужо абраўшы тэхналогію. Ну, напрыклад, у тебя ёсць проста ідэя тэхналогіі, якой бы ты жадаў займацца і разбірацца ў ёй. І на аснове яе ты можаш зрабіць нейкую прыкладасную штуку. Ты адно другому не замінае. Просто часто бывае такое, што каб добра зрабіць і хутка зрабіць праект, табе патрэбны ўвогуле іншы набор ведаў. Такая вось абсурдная фігня атрымліваецца. То бок, калі ты вывучаеш тэхналогію, ты становішся спецыялістам шырокага профілю. А калі ты робіш нешта пад праект, то ты становішся спецыялістам вельмі вузкага профілю. Можаш стаць спецыялістам вузкага профілю. Такое можа здарыцца. Гэта вельмі важна, што можа. Так. Блін, у яго няма маскі балансаваных нейкіх данных. Давайте сталактычныя удары. Вось гэтаму. Да, блин. Неяк неудала я там націснуў.
blade. Да, ё-моё. Усе удары пропустил. Brace yourselves. Ён такі парачыўся ад гэтага ўсяго. Ну? Я нават націснуў, мне падаецца, ў добры таймінг. Storm is coming. Быццам бы так, што я ўвогуле націснуў. Ладно, падымаем. І... Well, thanks. Please survive. Блін, нешта ў мяне не ладзіцца. Я спрабаваў зараз на гук, каб вы разумелі ж нешта рабіць. Увесь всю гэтую бойку я спрабаваў рабіць нешта на гук. Я не пачуў нічога. 0. Так, ты, на жаль, прыйдзецца падымаць. Падымай I won't lose again. цудоўна. Той помер, гэта амаль помер. Ну, не вельмі ўдала. That's more like it. A storm is coming. Так, мне патрэбна ўсё яшчэ падняць і будзем падымаць усё яшчэ прадметамі. Here. Да ё-моё. Моцныя ворагі тут будуць. Ау. I'll do it. О, не, гэта дрэнна. Окей, ладно. Не, зараз паспрабуем зноў, я вельмі шмат удараў прапусціў. Я не лаўлю гэты удары. Я можа сёння трошкі не ў рытме гульні. Учора, ну, в панядзелак нешта добра даволі з парываннямі атрымлівалася. Дайце-ка момант, зараз код будзе. Галоўна, каб не збег. Ёсць высокая верагоднасць, што збяжыць. Зараз вам будзе код. Оп. Так, прылада захопу ёсць. Часткі вершы на месцы, больш за тое, Рэгана, ты прапусціла эпічнае здабыванне гэтага самага як яго, купальніка. Купальніка, як вызначылася для Манока. Глядзі. Купальнічак. Вось. Гэта каштавала нам прыкладна, ну, можа, 20-30 хвілін. Ну, як табе сказаць, напрыклад, я па ўласным праектам вывучыў працу з сеткавымі пратаколамі, структурамі даных, рэгулярнымі выразамі платформа залежнасцю. Гэта патрэбна амаль для ўсіх праектаў, чаму пачаткоўцы з імі не знаёмяцца. Гэта вось тут-то і ўзнікае праблема таго, што, ну, я вельмі падкрэсліваў слова «табе можа так атрымацца». І я, ну, яго вельмі падкрэсліў, і кожны раз яго падкрэсліў у кожнай фразе, калі я казаў пра гэта. Гэта можа здарыцца. У цябе нармальна атрымалася. Я бачыў па тыпу на 5 чалавек, у якіх добра атрымалася, я бачыў 5 чалавек, у якіх атрымалася дрэнна. Вось такая штука. Ну, я кажу просто пра статыстыку сваю. Ось. Пакуль, калі я бачыў, калі чалавеку нешта цікава, ён гэтым займаецца, пакуль што правалаў у людзей не бачыў. Чалавек заўсёды прыходзіць, калі яму рэальна цікава, ён займаецца штукай, якая проста яму цікава, нават калі гэтыя веды не вельмі спецыфічныя, ён у выніку прыйдзе туды, куды жадае. Ну, як бы, просто пакуль займаешся тым, што цікава. Таму што, на жаль, мозг працуе так, што тое, што яму цікава, ён будзе, ты будзеш дадаткова знаходзіць час для таго, каб гэтым займацца, ты будзеш лепшым спецыялістам, чым калі ты будзеш проста займацца чымсьці, ну, ты жадаеш зрабіць ММО гульню. І ты робіш ММО гульню, а ММО гульня у цябе не атрымліваецца. І ты вучыш штукі, якія табе не цікава. Калі насамрэч табе быў цікавы геймдызайн, напрыклад. Вось такое.
Ну, по типу, чалавеку цікавы геймдызайн. Яму насамрэч проста яму прыйшоў праект у галаву такі. І гэта неўдалы прыклад таго, з чаго патрэбна пачынаць. Ну, DevOps не DevOps, так, а тут пытанне не пра канкрэтную здольнасць, гэта ўвогуле працуе ва ўсім. Ну, як бы DevOps не DevOps, так, можна разбірацца такімі штукамі пад пэўны праект. Я просто скажу, што асабістая зацікаўленасць заўсёды, яна амаль заўсёды перамагае. Ну, па тыпу, чалавеку, можа быць, нават і падыходзіла бы ўсё, проста ён займаўся не тым, што яму цікава. Ось. Так што... Так. А я не запаліў гэты раз, не пашчасціла, так? Я магу яшчэ дазволіць сабе адзін стрэл. Ёсць. Крыт. Запаліць. Трэба запаліць іх усіх. За цябе, калі ласка. Удары гэтыя. Вось гэтага забіць. У яго яшчэ і слабасць, да, нормально. Ау, амаль. Амаль атрымалася. Так, той памёр. У нас все яшчэ есть Флерет Фюри. Ёсць. У гэты раз значна лепей пайшло. Так, лячэнне. Маэль. Ось это комбо. Блин, парировал. Нормально. Літаральна фраза, якія прыгожыя ногі. Адны айцішнікі сабраліся псуюць філосафа. Ну. Жэстненька. Дарэчы, зараз жа ще існуе, які табе дапаможа на кожным кроку. Нарэшце не трэба па 50 укладак Stack Overflow захоўваць, якісьці чат GPT зробіць гэта за цябе. Гэта праўда, гэта дапамагае. Ён, вядома, нагадваю, чат GPT, гэта проста аўтадапаўненне тэксту. Проста яно прасунутае. Ён можа галюцыніраваць і прыдумваць рэчы, якіх няма. Вось, гэта важна разумець кожны раз, калі ідзе гаворка пра, ну, любыя вось шыішкі, якія не шыішкі насамрэч, а проста аўтазапаўненне, нават гэта самае для малюнкаў малявання, гэта тое ж самае. Это статыстычна падыходзячы адказ, скажем так, вы атрымліваеце. Статыстычна правільны, скажем так. Пры гэтым ён кожны раз дапаўняецца і ўходзіць у галюцынацыю, чым больш, тым горш. Вось, але мой пункт пра тое, што так, ён сапраўды дапаможа, як бы вы можете прасунуцца, але трэба разумець, што ўсе так зараз зробяць, так што карыстайцеся. В прынцыпе, вы можете зайсці даволі далёка за гэтым. Можем не. Оп. Давай. Няблага. На Devil May Cry 5 адправіцца 9500, дзякую вялікі. Добра вельмі пабавілі час, я вельмі расслабіўся ўчора, просто сядзеў, кайфаваў, гэтых самых дэманаў забіваў, пакайфаваў. Але з чатам GPT трэба нейкія базовыя веды мець, бо ты ніколі не зразумееш, што менавіта не так. РВДак, я табе скажу, fuck around and find out, карацей. Ты просіш яго, каб ён аддаваў табе адказы базавыя, каб ты зразумеў. Ты патрабуеш яго, каб ты, ну, па тыпу, максімальна закідваеш яго пытаннямі, задаеш тупыя пытанні, удакладненні. Калі нешта пойдзе не так, ты даведаешся, калі ты будзеш рабіць. Ты будзеш спрабаваць тое, што ён кажа, і ты будзеш указваць яму на яго памылкі, а раней ці пазней прыйдзеш да гэтага самага, да правільнага адказу. Нават з ім. Просто это ўсё роўна будзе хутчэй, чым шукаць у інтэрнэце, на жаль. Я папярэджваю наконт таго, што ён хлусіць, тое, што ён падманвае, гэта праўда. Але ўсё роўна з гэтай хлуснёй і памылкамі ён ўсё роўна будзе хутчэй, чым ты будзеш у большасці выпадкаў ты будзеш шукаць у інтэрнэце. Асабіста, калі гэта вельмі асаблівыя веды. Бывае такое, што некаторыя веды знайсці ў інтэрнэце вельмі складана.
Я не ведаю, адкуль чат... Я па 10 сторонок гугла на гэтыя веды часу губляў, і нават уже разабраўшыся, калі я знайшоў адказ у чата GPT на сваю праблему, я так і не змог знайсці, адкуль ён гэта ведае. Я не змог першасны сродак, як крыніцу гэтага знайсці. Па 10 сторонок гугла я час ад часу шукаю зараз. Мне падаецца, альбо Google сапсаваўся, таму што я реально зараз нічога нармальна знайсці не магу. Альбо ў чым яшчэ праблема, ну, херня нейкая атрымліваецца. І кем дапамагаем, калі ты пытаеш нешта канкрэтнае, не напішы мне проект пра зайцатрусаў. Так, не пытайце ChatGPT зрабіць штосьці за вас. Пытайце ChatGPT, каб ён вам патлумачыў, як гэта зрабіць. Інакш вы будете занадта залежаць ад яго. Ну, па-першае, вы так ведаў ніякіх так і не набудзеце, і вы, як спецыяліст, будете бескарысным. Ну, тое, што ChatGPT можа выдаць, гэта усе могуць зрабіць, разумееце? Гэта не ваша карысць яго будзе. І хутчэй за ўсё ён падкажа вам неправільна. А потым вы не зразумееце, чаму ён падказаў неправільна. Пытайце яго, каб ён патлумачыў, як штосьці рабіць. Не пытайце адказаў. Ну, скажем так, не пытайце рашэнняў, пытайце адказаў на свае пытанні. Я, дарэчы, заўсёды пытаю GPT дадаваць спасылкі на крыніцы па інтэрнэту ён дае. Крута! Я, дарэчы, гэтага не рабіў, але гучыць як план, насамрэч. Люцик цудоўны. Адпачывае. Я здзіўлены, што ён не збег, ну, таму што там жонка збіралася ўжо ісці, і, карацей, ён уклаўся ўдала. Я думаў, ён збяжыць. Не збег. Застаўся ляжаць з намі. Так, у яго... Ведаеце што? Манока круты, але пакуль я не бачу, ён не той, каб шмат дзеянняў атрымлівае, пунктаў дзеяння. Это пакуль я адзіную праблему, якую бачу у Манока. Так. Давайте маланку. На виртуоза няма, давайте мезофорта. Не виртуоза, я виртуозом называю насамрэч штосьці там Фьюри. Так, можа разбіваць, не патрэбна сярэднія пашкодніць цемры. Чым менш здароўя ў Манок, тым больш пашкоджання. Давайте, ёй. Нормально. Так. Давайте лячэнне на ўсіх. Это паскорыць усіх і будзем часцей хадзіць. Які ж ён тоўстенькі, а? Усё не памірае. З-за таго, што ChatGPT цяпер далі магчымасць шукаць у інтэрнэтах, альтэрнатывы вышуківарак вельмі сапсаваліся. Ну, і вось, я не ведаю, ну, карацей, магчыма так. Таму што пошук у інтэрнэце зараз, я не ведаю, амаль немагчыма нармальна шукаць. То бок ChatGPT атрымліваецца... Як пошук, гэта як бы ён атрымліваецца... Я разумею пра праблему, што ты пошукаеш у штукі, якая галюцыніруе, спрабуеш штосьці шукаць у яе, але ў той жа момант, калі ты правяраеш, яно атрымліваецца, ну, нават калі пераправяраеш тое, што было знойдзена, ўжо калі адказ ёсць, прасцей шукаць адказ, атрымліваецца, што як бы і нармальны адказ быў. То бок, і гэта пытанне, таму што калі ты шукаеш не ведаючы адказа, то гэта ускладняецца задача. І херня нейкая. На 96% гэтыя спасылкі на Stack Overflow, але калі я шукаю гэта самотна, Google на іх спасылкі не выдае. Ёсць насамрэч пачуццё, што шыі для мяне працуе як разумны пошук. Ну вось нейкая херня. Я не магу патлумачыць, што за халера з гэтым. Я разглядаю цяперашні шыі менавіта як эвалюцыю пошуку ў інтэрнэце, бо калі гадоў таму ж Google сэрчу, і на свой час гэта быў велізарны прарыў. Ну нешта такое ёсць. Ну па тыпу, гэта як... Я не ведаю, куды гэта ідзе,
Я папярэджваю вас, ну, для тых, хто калі вы не ведаеце, як працуе ChatGPT і ўвогуле мадэлькі, Large Learning Models гэтыя, то гэта літаральна аўтазапаўненне, статыстычнае запаўненне наступнага слова, і потым перадача гэтага ж набора зноў жа то бок ён галюцыніруе вам слова новае, потым зноў жа галюцыніруе і прыдумвае наступнае слово. Это літаральна Т9. Просто ведаеце, у чым прарыў адбыўся і чаму раней такога не было? Ніхто не здагадваўся запіхнуць, ну, туды адразу усю мову і сувязі паміж усімі словамі. То бок не калі Т9 глядзіць толькі на папярэдняе слово, то гэты самы LLM глядзіць на ўсе словы з усіх магчымых, ну, з усіх ведаў, які ён набраўся, скажем так, з усіх кніжак, які ён прачытаў, так? Глобальна так казаць. Ён глядзіць, наколькі пэўныя словы, камбінацыі словаў звязаныя паміж сабою. І, каб вы разумелі, гэта не працуе таксама, калі вы зробіце занадта маленькую LLM-ку, то бок на ўсяго на 1000 кніг, яна будзе тупая, каб зда, яна будзе па тыпу вельмі хрэновы Т9. Вось. Але адбыўся невялічкі цуд, калі ў гэтую мадэль запіхнулі дастаткова шмат словаў, тысячы і тысячы, мільёны і мільёны інфармацыі, яна раптоўна пачала даваць лагічныя адказы. У пэўны момант адбылося клік, і яна пачала па тыпу выдаваць нармальныя адказы, і так атрымаўся той же ChatGPT. Просто брутфорс і вялікая колькасць як бы інфармацыі загружана была. Дагэтуль яна не рабіла. Чаму яна так працуе? Насамрэч ніхто не ведае. Ну, глобальна ніхто да канца не разумее, чаму яно так робіць. Вось, яно вядома, як яно працуе, як яно было зроблена, якая матэматыка за гэтым стаіць. А вось чаму яно менавіта ў гэты момант пачало больш рабіць і вельмі моцнае адрозненне, вось гэтага ніхто нахрен не ведае. Вось такая вось херня. Але ўсё роўна гэта галюцынацыя, гэта проста галюцынацыя, гэта аўтазапаўненне. Пра розум не ідзе статыстычнае аўтазапаўненне сказа. Вось і ўсё. Вось, круто, што яно выдае рэзультаты, якія нам патрэбныя, гэта цудоўна, але і розумам там нават і не пахне. Так. А давайте кроў культыста вось гэтую халеру паспрабуем. Мне цікава паглядзець. І ён забірае сабе шмат здароўя. Ну, у прынцыпе, не блага, толькі ён амаль сабе забіў в гэтым. Да что такое? Першы удар я яго пропускаю. Разогрываецца? У сэнсе разогрываецца. Ён яшчэ шчыт сабе набыў. Давайте лячэнне зараз на ўсіх. Ты. Мне патрэбна разбіць яго шчыты ў першую чаргу. Дзеяннямі. І я атакі ўсе на гэта прасаджу. Ёсць. І вось зараз мы можам дабіць яго. Я спецыяльна проста звычайную атаку скарыстаю. Выбухнуў. Цудоўна. Маноку паці адказвае за харызму. Ну, пакуль што так. Ён вывучыў гэтыя 3 піктуса, і мы можам зараз імі карыстацца, і ў яго новая здольнасць з'явілася. Давайте паглядзім. Так. Мне не вельмі падабаецца, што мне там... Кроў культыста даволі рызыкоўная штука. Што альтэрнатыўна мы можам узяць? Там блакітны з'явіўся. Кастера яшчэ. Няблага. Скрозь шчыты наносяць атаку. Ага, і чым больш шчытоў у цэлі, тым больш пашкоджання. Ось гэта цікава. Давайте заменім гэтыя вось культысцкія ўдары, таму што яны яго літаральна без здароўя пакідаюць. Заменім на вось прарыў шэвалье. Мне б яшчэ чырвоненькую нейкую здольнасць, гэта было бы цудоўна. Ну да ладно. Трэба піктусы забраць іншыя. Гэта літаральна проста былі піктусы ўзяты дзеля проста фану. Так, парыраванне... Так, даўжэй... Так, это ўсё... Давайте зноў жа просто набор тых, што не вывучаны, і тыя, што могуць быць карыснымі. Вось гэты набор.
Поўная лухта можа быць, але няхай будзе. Просто вывучыць хочу. Давай-ка, прорывайся. О, паляпшэнне зброі. О, і новыя зброі. Вау, тут пайшло. Давайте-ка, давайте-ка. Гэта ўсё Маэль. Там дадалось трохи розуму з даданымі трансформерамі. Дык трансформеры, яны толькі, ну, як бы... Яно трохі дадало. Тут пытанне ў тым, што ў колькасці. Ну, па тыпу, яшчэ колькасці даных. Самы асноўны рывок адбыўся пры проста павелічэнні. Трансформеры, так, без трансформераў увогуле ні халяра не будзе працаваць. Звязванне, вось гэта я пра гэта... Я паспрабаваў гэта смог патлумачыць, але па тыпу для... Ну, па тыпу пачатковага ўзроўня, што па тыпу усе словы... Скажем так, ва ўсёй мове, усе словы, як кожнае слово, як кожны кавалак слова нават, як ён спалучаецца з іншымі кавалкамі ўсёй інфармацыі ўвогуле. То бок, ну, я паспрабаваў патлумачыць без уходзячы ў трансформеры, у формулы, у ланцужок усяго гэтага працэсу. Ну, я паспрабаваў проста патлумачыць. Так. Не, мне гэта не падабаецца камбінацыя. Давайте пакінем... Блин. 557? 606? Не, давайте ўсё ж таки пакінем тое, што ёсць. Карацей, пакуль што не варта баяцца, што нейронкі заменяць праграмістаў. Да таго ж я чуў, што як толькі іх пачалі навучаць на соцсетках, якасць адказаў пачала пагаршацца. Бо інтэрнэт гэта смецце яшчэ тая. У любым выпадку вельмі... Што вельмі важна ў LLM мадэлі? Гэта падбіраць удалыя, ну, інфармацыю, якую ты, на якой яе навучаеш. Вось, таму што яна вельмі залежыць ад той інфармацыі, якая была, ну, дана ёй. І ты нічога з гэтым не зробіш. Калі яна дрэнна падабраная, то ты атрымліваеш і рэзультат херню. Як бы гэта непазбежна проста. Давайте, може, паспрабуем там вось лакацыя. У ворагі. Нам патрэбна ворага ўбіць. Нам патрэбна вучыць новыя піктасы, таму змагаемся з гэтымі. І ногі збіраць. Люцик можа ўсё. Ён цудоўны. Клёва быць ім. Ён учора зразумеў, як пасуда... У нас... Карацей, у мяне быў геліевы шарик, з якім ён гуляўся. Ну, па тыпу, ён раней пад столлю вісеў, і ён, карацей, падздуўся. І нарэшце апусціўся на падлогу. І вось гэты шарик пратрымаўся 10-3 тыдні, і ён быў цацкай для кота. То бок ён, ну, проста ганяў кота, гэты самы шарик час ад часу. Вось. А ён, ну, вельмі дзіўна сябе паводзіць, калі улятае. Ну, то бок ён ударыць яго, і ён па тыпу паплыве, так, і вельмі прыкалдасна коту весела. І ён ганяў яго на працягу апошніх 2-3 тыдняў. Нарэшце ён прабіў яго учора. І ведаеце, што першае ён зрабіў, калі прабіў сабе шарик? Ён здуўся, гелій выйшаў, у яго застаецца шарик, ён взяў яго ў зубы і пайшоў яго тапіць у сваю міску з вадою. Так же сама, як і акулак. Кабзда просто. Давайте настраляем трохи. Вось гэтаму. Я ўжо наклаў статус. Блин, а я ператрымаў. Ладно, давайте просто атаками тады доб'ем. І тут запаливаем усіх. Зноў ён пачынае, блин, з гэтай дзіўнай маскі, якая мне не падабаецца, ні халера. Давайте удары гэтыя сталактытныя. Это что зараз? Ладно. Вы бачили, як этот там спецэфект дзіўны які з'явіўся? Нешта херня у меня нейкая з парыраваннямі сёння. Нулевая. Ну, вось. Я ни разу, по-моему, сёння не зрабіў поўнае парыраванне. Вось ни разу.
Ён замочыў шарик, літаральна. Літаральна замочыў шарик. Так. Па-па-па-па-пам. Гэта без щитоў. Можа разбіць. Кроў культыста, вось гэта якая... А, блин, я не тое замяніў. Кроў культыста гэта якраз таки та, якая ў яго здароўе забірае. Ну давайте больш брейк дэмэджа. Оп. Бам. Запоўнілі. Першае парыжванне, віншую. Blades sharp. Finesse and precision. Парыжванне сацыяльны канструкт. Я як бы атрымліваў пашкоджанне тварам. Яно па-іншаму нешта сёння не атрымлівалася. Вось гэтая лакацыя, яна зараз уже бяспечная для мяне, альбо ўсё яшчэ дэнджер? Дэнджер, окей. Ладно. Не робім. Бяжым далей па сюжэту. Альбо куды там нас прывядзе наша сцежачка? Fast as ball. Time for a swim. А тут даволі так рассыходзіцца шлях, дайце-ка. Мапа. Там улева кудысьці можна пайсці, і наш шлях вось туды, на поўнач. Старыя люм'еры каля кратера. Добра, давайте зацэнім ужо, што тут у куце. Босс? Опцыянальны босс. Ну вы разумееце, чым гэта зараз кончыцца. Вядома, мы пойдзем зараз босса біць. Лячэнне хрома. Оп, ёсць. Можа быць, спецыяльна для босса пераключым... А, ну і ў сэнсе мы пераключым яго. Нам жа патрэбны ногі. Так. Гэта з элементамі, якая пераключаецца, херня поўна. Давайте правага пакуль атакаваць. Ёсць. Хуткім ударам атрымаем сабе стойку. Тут запальваем іх усіх. Пашкоджанне льдом якраз таки. Ёсць. Яна пераключила стойку. Третий, блин, пропустил. Эй, не жри Маэль, верни Маэль. Придурок. Холера. Ладно. Давайте звычайная атака тады, Дебага. Your turn to shine. Парырванне ўсё ж таки адолелі, добра. Левага. Лячэнне насамрэч. О, памылка, ён жа ўсё яшчэ... Violence, yes. А не, ён яго ўжо зняўся гэта. А, я ж прыбраў дакладна той піктус. Усё добра, я магу зараз лячыць яго самому пачатку бойкі. Так, ты ў нас. Удары гэтыя не падайдуць. Удар сталактыта разбівае вось гэта. Бонг. Рамасьюр бонг. Стан ёсць. І полымя. Нормально. Да ё-моё, а чаму апошнія 3? Я ў той же самы таймінг біў. Кабзда, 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 кабзда. Ажыўляем.
Давай-ка яму далей набіваць. А чымсьці можна было вось сталактытавыя удары гэта якраз такі. Давайте імі працягваць. Ёсць. Яно запаўняе даволі полоску гэтую стана. Jump, Minoko. Oh, really? Ну, пашлі парыванне сёння. Чым бы таким... Мейхам? Давайте мейхам паспрабуем. Prepare. Добра. О, до рэчы, у нас жа ёсць градыентная атака. Высокае фізічнае пашкоджанне, 2 удары. Наносіць двойныя пашкоджанні, калі цэль у стане. Пераключае нас у усемагутную маску. Давайте пакуль прытрымаем. Я ўсё яшчэ ударамі сталактыта яго ударыў у гэты раз. У ідэале, конечно, застанеце яго, просто застанеце. Так. Давайте электрычнасць. Sweet taste of battle. Так, ты у нас у фіолетовой. Давайте набиваем усё яшчэ стана яму. Манока, да рэчы, даволі няблага стан набіваем. It likes you. Ну і парываем пайшлі. Chroma is flowing. Усё яшчэ маланкамі. Мы ўсё яшчэ за яе просто набіваем сабе. Да рэчы, наконт набіваем. Не, давайте маланкамі пакуль. Альбо запаліць яго. Запалім. My, what lovely feet. Ну, сталактытавымі ударамі, гэта мы просто ў камбінацыі пакрыху яму і наб'ем усё. A storm is coming. Thunder. Crack! I'll do it. Ready to evade. Danger! Контратака. Ёсць, мы можем разбивать. Рамесью Бонг. Альбо трэба за луну тады. За луну трэба. Давайте за яго просто звычайную атаку правядзем. A storm is coming. У луны якая градыентная атака? Высокі пашкоджванне, здымае ўсе шчыты. Добра, вось за яе мы разбіваем... блин, ну яго няма... пунктаў дзеяння ў яе няма. Я просто ожидаю нанесці моцнае пашкоджанне, вось у чым. Мне падаецца, я пажаднічаў. Я ж пажаднічаў, так? Не, не будем уже чакаць, разбіваем. Ён отправляется ў стан. І яго можна ўжо лечыць. What to choose? Вось яго комба. Вось, і зараз час не на комба, час на моцны удар. Двойныя пашкоджання. Ёсць. І ён можа яшчэ яго правесці. Паехалі. Нормально так накидали. А якая у яе была градыентная атака? Высокое фізічнае пашкоджанне, одна цель і переключае яе ў стойку віртуоза. Мне падаецца, Манока ўсё ж такі ў гэтым моманце быў мацней. Падаецца. Палячыць бы сябе. На парадигму отправляется 500, дякую вялікі. Так, любая зараз, любой дзень будет добра. Чым бы таким...
Мне падабаецца сталактытныя гэты ўдары, але ў гэты раз давайте чальер комбо. Еще ж таки. Добро. Протягиваем его накидывать. Ну, файненько, файненько. Мы, падаецца, яго уделываем. Полымя ўжо ёсць. Лячэнне у нас як бы ёсць. Давайте полечым усё яшчэ цябе. Потому что бесплатно каштую. Так. Разбивать яшчэ пакуль рана, шевалье рана. Вось гэта, ну все ж таки бонг. Робім бонг. Так, ён з'ядае луну. Вось гэта праблема, тому што нам лячыць няма каму там тады. Так, за цябе. Працягваем набіваць яму. Мы не той, каб далёка ад таго, каб набіць яму поўную палоску. Манока вельмі эфектыўную пры набіцці. Мне падабаецца. І ён яшчэ і манока з'ядае. Вось жа халера. Ну патрэбна яму было гэта зрабіць, калі у нас... Придурак. Не вижу цябе. Радиантные атаки. Будем скончивать его просто градиентными атаками. И яшчэ градиентная атака. З імі значна прасцей. Ну, градиентная атака гэта моц. Прашчае жыццё. І зараз уйдзем у мезафорта. О, я назад выплюнуў усё. Цудоўна. Ну, вы глядзіце. Уделали яго без праблем. Так. Новый Пиктус накладывает 3 полумя на ўсіх ворагаў пры смерти. Даволі неблага. І у Манока новая здольнасць. Так само прыемна. Так. Манока. Вось што ў цябе? Новые яшчэ. Каменные удары. Окей, ладно. Пу-пу-пум. Высокие пашкоджання агнём, 3 удары наносяць больше пашкоджання супраць палаючых цэляў. Вельмі неблага. Блин, я на 8 каштую. Гэта пытанне яшчэ. Best Mind. Культысныя удары. Ну я іх уже замяніў. З тым, як у мяне ратацыя зараз ідзе, насамрэч, яно не тое, каб неабходна. Я бы, можа, кроў культыста зялёненькую замяніў вось на гэтыя удары. Мне падабаецца гэты вогненны, дарэчы. У нас агонь даволі часта. А гэта прамы просто шмат пашкоджанняў. Не, давайте без элемента. Я возьму вось гэтыя камяні. Кроў культыста занадта шмат здароўя у нас забірае, таму я ім карыстацца амаль ніколі не буду. У вас там еще ягодицы, у меня тут коллеги. Есть такое, люди помыляются частей, чем компьютеры, амаль заўсёды. Ну, по типу. Нават не глядзячы на тое, што шишка херня поўная, але люди помыляются, але як же прыгожа яны помыляются, Цаніце чалавечыя памылкі. Хутка, праз некаторы час гэта будзе ўвогуле самы скарб. Так, піктасы новыя ёсць. Усё, ў прынцыпе, добра. Мне піктасы з'яўляюцца хутчэй, чым я паспяваю іх вывучаць. На бісарам. Ну, ён там просто фізічнае пашкоджанне, наколькі памятаю. Таму нічога такога для верса няма, правильно?
А не, ёсць. Ранг D становіцца вельмі моцным, але зноў жа, такое. I'm the fastest ball. Змагаемся, каго не знойдзем. Усіх сустракаем, усіх б'ем. Так, няблага. Вось гэта пачатак, мы адразу яму ўсё выбілі. І ён палае яшчэ, так? Ну, давайте. Яшчэ агня. У цябе ж была... А, ну вось гэта комба яна 7 каштуе. Занадта шмат. Пра шчыты. Атака. Жадаю. Давайте. Вось гэтаму чалу. Ну такое сабе. Не настолькі наткняючае, як я думаў. Опс. Ні халеры я не чую яго атакі. Оу, это я подъебал. Дрэнна, дрэнна. У нас усе мертвые. Так, поднять. Thank you, my dear. I'm ready. Да. У мяне сёння нешта... Я вельмі крыва парырую, вельмі крыва. I won't waste this. Merci. Why, yes, I'd love a dance. Оу, одно парырыванне з 3. Окей. Why, yes, I'd love a dance. А чому реально так? Я ад'ехаў ад ворага, які з самага пачатку гульні, яго я парырваць не магу. О, экспедиция, почекайте-ка, у меня денег экспедиция пропустил. 47. Of the 47th Drunken Brigade. Benjamin's been calling us the Drunken Brigade. I love it. Yeah, we do our best work after a few. The trick is finding that perfect point where your nerves have calmed enough that your mind and body are one, but not so calm that your reactions are dulled. Some of the lads haven't quite managed riding that edge. But I remain in full control of my body and thoughts. Окей. Oh, sounds like someone spotted another Neveron. П'яная бригада, і там чел як розмовляє, як пірат розмовляючи. І карацей бригада, п'яная бригада, і якая у асноўным любіць пабухаць перад бойкай, але гэта расказвае пра тое, наколькі гэта эфектыўны спосаб быць трохі п'яным, каб быць дастаткова расслабленым, але не занадта, каб не згубіць канцэнтрацыю. Вось прыкладна такое. Зноў жа гэтыя хлопцы. From fire. Давайте сталактытныя гэты удары наадварот. Нешта удары пра шчыты мне не вельмі... Okay. Ей, парырыванне! Your turn to shine. Ну, окей, ладно. Хоть не померли.
Ну. Что за херня? У меня такое чувание, что мне нават сегодня не залічвае, просто коли натискаю. Так, нет, за яе нельга. За яе патрэбна дабіваць ворагаў. Давайте гэтага. A storm is coming. А вось ты можаш якраз таки падняць нават і прадметам. Time for revenge. Забойство на катакамеры. Блин, і пачакайце-ка, я зараз пропушу ўсё. Що там за движ? Нападение. Зараз бойка будзе. Катабойка. Увага, пачакайце-ка, я зараз вам камеру зроблю, каб вы бачылі больш. Катабойка. На жаль, я не магу зараз, калі падыйду і камеру пачну рухаць, то вы ўсё пабачыце. Ну, па тыпу, не пабачыце, наадварот, яны па тыпу сыйдуць. Гэта найлепшае, што я магу зрабіць зараз. Окей, ладно, бойка не здарылася. Ладно, пакідаем пакуль. Рэя ўсё яшчэ калі што блізка. Ён паглядваў у яе бок, ён там сядзіць. Ну, на жаль, гэта самае максімальнае, што я зараз магу зрабіць, каб не падыходзіць. Бо зноў жа я іх прырву. Яны час ад часу просто даёваюцца адзін да аднаго. Пры гэтым яны не пашкоджанні адзін аднаму не наносяць, нічога такога, яны просто гуляюцца. Мы спачатку вельмі нерваваліся, таму што гэта час ад часу выглядала даволі жорстка, калі асабіста калі яны зусім малыя былі. Ну, зараз яны неяк зразумелі, у чым мяжа іх сілы, і просто дадёбваюцца адзін да аднаго. Просто так. Так. Узмацнёныя любыя ўдары, так. Нам бы правага вынесці. Давайте правага. А, я могу разбить яму. Давайте бонку тады зробім. Правому. Так. Это я могу себе дозволить. Давайте... А, не могу дозволить. Там ровно 6 у меня, так. Там 3 удары. Но я з гэтым... Не, давайте, ведаеце што, я стану мезофорта. Просто захаваю стойку. That's more like it. Хоть один порывал. Лечим усіх. Everybody, let's go. Sweet taste of Randall. Правы. Може його... Ми чим завгодно його доб'ємо. Галактичні удари. Ні, яны занадто дорогі. Давайте гэты бонг. Блин, я думаю, я його доб'ю. Вони просто поспехово парирують один на одного. Яны спробовали ўсё, каб забіць мастачку. Яны пасылалі дзядоў вар'ятаў, а яны пасылалі трэбушэты, яны пасылалі алкашэй. Дзіўна, што дзяцей не пасылалі. Пасылалі. Лічуючы правіла сусвету, дзяцей будуць пазней пасылаць, калі больш нікого не стаецца. Маэль жа, ну, потым дзіцёнак яшчэ. Так, спрабуем цэнтральнага. Яны реально, ну, потипу, дирижабли, машины, что угодно. Просто водные экспедиции, короче. Специальные экспедиции для того, чтобы наладить связь радио на континенте. Ну, короче, розное. Частей бы я парировал, а? Слухайте. Так круто, когда парируешь. Не передать вам словами. Ну такое. Знову я щит накладываем. О, я могу снять все щиты. Подобается. Чудовно. І тут ми б'ємо яще чим?
Б'єм ляченням. Everybody, let's go. Invigorating. Лечення зараз немає необхідності. Давайте якраз таки бонк. Бонк крутий. Let's Мне подобается. spill some ink. Неблаго. Манока трохи ззаду по досвіду. Атрымліваеце на 50% менш пашкоджання, але вас нельга лячыць. Гэта паляпшэнне у нас уже такі быў. Яшчэ новыя здольнасці ў Манока. Good stuff. Манока, що там з ногами? Розказуй. Так, ну высокие фізичне пашкоджванне усім ворагам. Один удар можа разбіваць. Добра. Наносіць сярэдняе пашкоджанне зямлёй. Два удары. Накладвае гэта самае, ну, здымае абарону з цэлі на 3 хады. Падабаецца. Я вось лепей яго возьму. Чырвоненькія. Комбо, якое у нас ёсць, у прынцыпе, няблага. Наконт агня я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Можа, не будзем браць яго. У нас жа ёсць магчымасць у лагер садзіць, так? Вось зараз магу лагер садзіць. Хуценька забяру, палепшу сваё люміну персонажа. Для Манока. У яго не хапае. І збяру яму нейкі білд ўжо плюс-мінус зразумела, што ён можа. Я магу яму хоць трохі даць гэтых самых люміны. Разгоним до 45. Я насамрэч думаю, што я буду з ім гуляць вельмі актыўна. Так, ёсць. Увогуле, давайте. Я распавёў пра Unreal Tournament. Ён рыхтуецца. Still ma- What do you think? Yeah, but if I... Noko would... Noko Гэта нічога новага. The Grant is Гэта They can сама. take care of them. really. They've got their back. What did the Ringing the bells, although... Блін, oh, now я жадаю I'm прапускаць такія размовы, якія ўжо ведаў. Ну, я просто паўтараю іх па новому кругу. Дык вось, па Unreal Tournament ён зараз рыхтуецца, на жаль, тэхнічная частка, старая гульня, нягледзячы на тое, што інтэрнэце, ну, можна зараз гуляць з патчамі, можна гуляць у інтэрнэце, але прыватны сервер зрабіць гэта свая задача. І вось зараз якраз такі прыватны сервачок. Яшчэ трэба разабрацца, як там зрабіць яго, таму што ён не бачны ў інтэрнэце, ён бачны толькі ў лакальным сеціве. Паглядзім яшчэ, што я магу зрабіць з гэтым, і магу ли я з гэтым нешта зрабіць увогуле, таму што не ведаю. Што яшчэ ў нас? У нас дыскаэрізм пераклад усё яшчэ ідзе. Там трохі была верагодна, што будуць трохі вялікія праблемы ў нас. Не, праблемы ў нас ніякіх няма, мы працягваем далей, працуем. Я пакрыху перакладаю свой дыялог, трохі вось убіў часу на вось якраз такі разбірацельства, ці ў нас ёсць праблемы тэхнічныя. Вось, з дыскаэрізмам працягваем. Збярэм новую версію, як толькі ў нас будзе што выкласці. Далей у нас яшчэ, ну, у нас шмат чаго, правильно? Самурай Чамплу агучаны серыял. Сёння выйшла, атрымліваецца. Гэта павінна быць сёння 6-я серыя. Я магу вам нават спасылачку закінуць. Трэба было бы ўвогуле, каб у чаце паведамленне закідвалася, каб я не бегаў кожны раз, але як ёсць, буду так пакуль закідваць. Так, я закіну зараз вам у чат, можна паглядзець 6-ю серыю. І калі вы жадаеце паглядзець усе серыі раней, бо у вас наперадзе яшчэ 20 серый, то вы можете зайсці на маўлярню, трохі падтрымаць нас і усю каманду ўвогуле і ў выніку атрымаць усе серыі адразу. Раней ці пазней усе серыі будуць, ну, кожны тыдзень выходзіць па 2, раней ці пазней яны ўсе будуць у вольным доступе, так што, ў прынцыпе, калі вы не жадаеце падтрымліваць, альбо не можаце, альбо гэта адкладваеце на потым, то у вас можа яшчэ атрымацца, паглядзець разам. Так, я жадаю палепшыць Луне. Што яшчэ? Што ў нас яшчэ? Котлетки, стрым па котлетках. Буду чацвер-пятніца, у мяне будуць выходныя, і я ў іх буду спрабаваць нешта тэхнічна наладзіць для стрыма па котлетках, таму што пытанне зараз у 2 камеры ўпіраецца.
Я паспрабую 2 тэлефона, і магу ли я паміж імі нармальна пераключацца, плюс хутчэй за ўсё буду заказваць штатывы для таго, каб паставіць гэтыя камеры, таму што іх проста фізічна няма нідзе паставіць нармальна на кухні. Ну, як мінімум, нават калі я буду з адной камерай, то мне ўсё роўна штатыў патрэбны, каб яно было, як бы каб было хоць штосьці бачна. Таму што яно той штатыў, на якім зараз камера стаіць, ён такі настольны, па тыпу невялічкі. Ён не вырашае маю праблему, на жаль. Мне патрэбна нешта больш гібкае, хваткае. У ідэале, каб на ліпучках увогуле на сцяну можна было прыляпіць. Але я баюсь, тут, фарба на сцяне адваліцца, з гэтым стрымом. Котлетки пробили, а караоке-стрим не. Протестую. Не, караоке-стрим не. Калі котлетки падавалася тэхнічна простай штукай, а караоке-стрим я просто не жадаю. Ну, по типу, котлетки я быў не супраць. Караоке-стрим я сам не жадаю гэтак рабіць, а рабіць з падпалкі, ну, ведаеце, такое себе. Правильно? Ни вам, ни мне гэта не патрэбна. Давайте оборону и подвысим. Довольно давно не подвышали. Сиэль, что ж с тобой рабіць-то? Сиэль самый для мяне не вельмі падыходзячы персонаж. І з тыя атакі, якія я бачыў, я чытаў яе здольнасці, я такі, ну, в прынцыпе, калі разабрацца, можна нешта зрабіць з ёй, але ў той жа момант я такі, не вельмі цікава. Так, з табою у нас. Ты у нас даволі цікавы, табе адзінае, што пунктаў дзеяння табе не хапае насамрэч. У ідэале, каб было больш. Крыты і так ужо, ў прынцыпе, 26 плюс-мінус нармальная колькасць насамрэч крыта, а гэта кожны 4-ты удар, а гэта хоць штосьці. Давайте спрытнасць і віталіці. Няхай трывала будзе у нас. Вывучыць новыя здольнасці. І што мне падабаецца заманоўка, не трэба мучыць сябе, просто пакутваць таго, што ты не ведаеш, што яму вывучыць, таму што няма ў яго такой праблемы. Во, для Маэль пейбэк нарэшце адчыняецца гэтая здольнасць. Адчынілі. Для Верса пакуль нічога. Для Луны у нас яна, у прынцыпе, даволі самастойна, у ёй усё добра. А ў яе крыты элементарны, ну, хітрык такое сабе. Вельмі цікава, у яе далей камбінацыя ёсць, але зноў жа... О, на пачатку хода, тайфун. На пачатку хода наносіць высокія пашкоджанні льдом і наносіць пашкоджанні... Тайфун, якая штука, а? Давайте, гэта лёд у нас, а што я магу? Гэта зямлена паглынае. Тайфун крутая штука. Я жадаю. Але далёка. Давайте пакуль пойдзем па гэтаму ланцужку сюды. Браць я гэту здольнасць не буду, мне ўсё падабаецца як ёсць. Элементальны генезіс наносіць экстрэмальнае пашкоджанне ўсім ворагам, 8 удараў. Кожны удар наносіць пашкоджанне рандомным элементаў можна нанесці толькі тады, калі у вас 4 плямы вось рознага тыпу. То бок вы павінны плямы 4 розныя выкарыстоўваць. Гэта жорстка. Але я возьму, чаму бы не. Ну, по типу, просто каб ён быў, магчымасць яго была ўзяць. І потым будзем на тайфун. Нарэчы, можа быць, танней было бы ўсё ж такі выйсці праз правы бок. Танней я маю на увазе па пунктам. Ну да ладно, ўжо позна. За яе набіраем 10, і вось гэты цэнтральны радок возьмем. Мне падаецца, яе цэнтральны радок будзе моцны. Ну, і наколькі я пачытаў, ён вельмі неблагі. Было бы няблага Сиэль паспрабаваць, калі ў яе ўсе гэтыя 3 здольнасці ў цэнтры будуць узятыя. З імі пажанглюем. А, и отпашить яшчэ, не забудь. Блин, зноў гэты вораг. Прыб'ем яго. Чаму? Да таму, што нам патрэбна пікасы вучыць. І досыць нам ніколі... Просто досыць нам бясконца патрэбны. Нічога з гэтага мы не зробім. Так, ён не запалаў. Это быў не крыт. Ось зараз запалаў. Яшчэ больш агня. Ты, бонг. Не важно, што там у тебе было, бонг важней.
А, блин. Натиснул не ту кнопку. Dance begins. Так, ты у нас у стойцы виртуоза, давай вось гэтага доб'ем. Тут лячэнне, гэта відавочна. Бонг, альбо не бонг. Бонг. Ударили. Падымаеш шыты на хаўручнікаў. Let the ink flow. Я думаю, на лячэнне мне патрэбна колькі 0. Тады мы 2 стрэлы выбілі шчыты і лячэнне тады. Зноў жа на сябе давай. Оу, оу, оу. Я не то натиснул. Ну ладно, оборона. Разъебался, ну ладно. Зноў жа бонг. В любой незнаёмай ситуации бонг. Лячэнне на гэтага. А я могу на ўсіх накласці? Так, я на ўсіх могу накласці. Добра, мне падабаецца. Everybody. Там яшчэ і рэгенерацыя будзе. That's better. Finesse and precision. Неблага. Хекска краш. Вось давайте яго, разоб'ем яму броню. Літаральна 2 таких месяца. Неблага. Let the ink flow. Давайте лячэнне. А няма куды. Давайте просто звычайно атакай. Не, фатал эррор. Что такое? У меня же амаль кожны стрым гульня крашится. А гэта не той, каб шмат гадзін гульні, гэта не ведаю, карацей, нешта херня нейкая. На пачатку гульні такого ж не было, мы ж нормально спокойно проходили. Падаецца. Кальдера. А там мост не ёбануў. Дык, блин, ну добра, што ў мяне захаванне літаральна перад гэтай бойкай. Пачынаем гэтую бойку па новай. Мы ўжо колькі разоў іх забівалі? Так, пачакайце-ка, агонь я не наклаў на яго. І зараз не наклаў. Ой, зараз. Не, пачакайце-ка, што, усё яшчэ не наклаў? Мне настолькі не пашчасціла. Ладно, давайте звычайна так, яго тады. A storm is coming. І бонкам. Take cover. Шчыра, я думаю, што час накидывать просто здароўе Маэль, таму што яна просто... Так. Яна не настолькі касмічныя пашкоджанні ўжо наносіць. І пры гэтым я просто, мне падаецца, губляю час. Ну, тое, што яна загінае хутка. Але з іншага боку, гэта не настолькі адчуваецца-то. То бок, ну, ў прынцыпе, нармальна. Я нармальна па здароўю. Яна вытрымлівае
Можа быць на один удар менш прапушчан, чым астатнія, то гэта не настолькі крытычна. Дежавю гэта ж французскае слово. Магчыма, я ні халеры не ведаю. Так, удары льдом. Левого альбо правого. А давайте... Блин. Реген на усіх хауручникаў. Давайте реген на усіх хауручникаў. Просто вось таму, што магу. Оп. Регенерацыя ва ўсіх з'явілася. Let's dance. Why, yes, I'd love a dance. Да ё-моё. Blades shine. Нешта зусім сёння ніяк. Finesse and precision. Minoko, parry. О, ніяк. Я не ведаю, што за прыкалдэс. Мне падаецца, я просто ў пэўны дзень нармальна па рытму, я чую нешта, альбо ў пэўны момант я просто не чую. Мне падаецца, я чую час ад часу гэтую самую удар, а час ад часу я яго просто не чую. Але мне падаецца, у мяне ёсць адказ на гэта. Чаму так? A brilliant light. Time to bleed. Бонг мы яму не зробім, давайте тады... А, не, бонг давайте якраз таки. Ready to go. Your turn to shine. Good. Так. На лячэнне можа разлічваць. Давайте лячэнне. І вось ты у нас, давай сталактытныя удары гэтыя твае. Nice. Цудоўна. На жаль, на Фюрі гэта мне не хопіць. On me. Блін, яшчэ ты падняў. Давайте-ка выб'ем шчыты ў першую чаргу. І потым ужо што ў нас атрымаецца. Маланкай можа дзёбнуць па яму. Можа. Я не ўпэўнены. Давайте маланкай. Так. І мы зараз... А чаму мне бонг адзначаны? А, таму што я магу выбіць яму. Неблагам, у прынцыпе. А давайте. Бонг. Finesse and precision. Давайте уже доб'ем яго. Моцны удар. Ёсць. Вывучылі новы набор піктусаў, і зноў у нас ёсць цэлая пачка, мы іх бясконца знаходзім. Іх вельмі шмат. Бярэм яшчэ. Дзе там? А ё-моё, ўжо набраўся піктусаў. Так, на ворагах, палаючых ворагах больш пашкоджанне цудоўна. Гэта насамрэч яго метка. Ён і так наносіць даволі шмат брейк дэмэджа, і ён яшчэ больш яго будзе наносіць на ворагах, у якіх ёсць накладзена статус агня, а мы агонь накладваем рэгулярна. Так, палаючая смерць. Цудоўна, возьмем. Энергічная атака, гэта не. Зарад градієнта, няхай будзе. І зараз у яго ж для люміны месца з'явілася. Давайте-ка яму возьмем. Чекайте-ка, Accelerating Heal у яе ёсць, усё добра.
На атаках лайфстіл на базовой атаке? Не, хутчэй. Навіть больш пашкоджанняў, калі ён амаль мёртвы. Гэта неблага было б у камбінацыі, дзе ён амаль сябе забівае, але я не вельмі жадаю гэтага. На контратаках больш пашкоджанняў. Давайте возьмем. Брейкер. Так, абавязкова. На контратаках яшчэ больш брейка. Ну, давайте. Колькі яго ўжо асталося? 12. Не, давайте паглядзім, можа яшчэ нешта моцнае ёсць. Энергічнае лячэнне. На пачатку бойкі. Дадатковыя пункты дзеяння. Неблага. Звычайныя атакі. Больш пашкоджання застаненым ворагам. Давайте. Таму што ён усё роўна будзе... Ён даволі няблага набівае. Мёртвая энергія, пачакайце-ка, гэта ў нас што? Плюс 3 дадатковых пункта дзеяння на забойстве ворага. Таксама карысна. Пункты дзеяння гэта добра. Мне падаецца, я правильно иду, правильно ж? Где-то мапа. Я иду зараз у опцыянальную локацию, хутчэй за ўсё она мне будзе небяспечная, і таму я туды просто не пайду. Альбо яна будзе вельмі мелкая. Эзотерычныя руіны. Бо это не значыло. Не тое, не другое. Гэта звычайная локацыя, вось гэтая дадатковая. Ну, вы бачыце, нам прыйдзецца яе ачысціць. Мне патрэбны досвед. Што гэта? Што тое? Что с тобой? Меня отделил от моих компаньонов, але я боюсь, что это яны, кто отрезали меня. Так. Усанься, забить тебя? Ты дух? Дух? Этот концепт незнакомый мне. Ты можешь просветлить меня? Дух можно потлумачить як... блукаючая душа мертвой истоты. То есть их, кто уже мертвые. Ці помер я. Потому что моя мэта невядома мне. Убач мяне, але я не ведаю адказу на твоего пытання, потому что я не ведаю природы моего стану. Тебе не забили невроны? Невроны? Зноў ж, і яшчэ один концепт, які я не разумею. It's possible they died before or during the fracture. Or perhaps they called Nevrons something else. Я не ведаю, что такое невроны. Окей. Так, у тебя, калі ласка, здоровье. Здоровье 3 и спрытность. Но все равно ему ничего не идет. Адпачываць нам патрэбна, ну, не вельмі, але пачнем. Глядзім яшчэ тэрыторыю. Зноў вверх полезем. О, там нешта ёсць. О, блин. Ну, не падай. Халера. Где я? Выпустите меня. Придется лезть по новой. Мне трохи гэтыя, ну, лазанье конкретно, вось гэтай штуки убитые для лазанья, яны вельмі з God of War нагадваюць. Я не памятаю, што там было, але то, што таксама нешта залацістае. На чорным, і оно неяк улучшаецца вельмі. Як прыгожа. Блин, кайфую. Давайте-ка, скриншотики. Я могу упасть туда вниз? Не?
Там же корыстная речь нейкая. Блин. Нельзя падать. Оп, ось зараз далі упасть, скорее, я не ждал этого навод. Де ще можуть бути такі сховані штуки? Ось там бачу одну. А от отсюди може траплю. Алі я траплю. О, блин, ладно. Почти я быстрее просто. Шукаємо яшчэ далей, але тут вось там нешта карыснае было, зараз ходзім. Додатково люміна. Давайте покуль отчиним хованку и потом разберемся, что там напереди. Это не зовсім звичайна локація, просто з ворогами, яких можна бить. Нечто інше. Рома. Ну ладно. Ты расповеди ко мне. Что это такое? По тебе можно стрелять? I'll have to go through the maze. Придется пройти сквозь лабиринт. Ну добре, наприклад, оправа. Не вельмі розумію, у чым сэнс лабіринта пакуль. Так, зараз ёсць праход наперад, добра. Тут можна прайсці направа і нават до самага канца. This place is giving me a headache. Me too. Where's the fighting? Добра, яны пераключаюцца, але не заўсёды так, як я жадаю. Чакайце-ка. А што адбываецца, калі я так раблю? Ага, ён усё зразумеў, яны адчыняюць у пэўныя бакі. Гэта страляе быццам бы ў 3 бакі, я не разумею. Ну. А ці ўплывае гэтая сцяна на што-небудзь ці не? Подозрно. Я не разумею пакуль. Яно бачу, што страляе ў 2 бакі, і яно як уплывае? А, вось так яно ўплывае. Ага, мне падаецца, я пачынаю пакраху разумець. Ён быццам бы працуе як перанакіраванне энергіі. Калі ты страляеш, яно вылятае ў розныя бакі і пераключае, можа ўплываць яшчэ на суседнія, калі яны адчыненыя. Тады абавязкова павінна быць вось гэтая правая штука, яна важная для таго, што я збіраюся зрабіць. Не, я вярнуўся ў пачатак. І гэта нічога мне не дае. Не до конца я зразумеў пакуль. Гэта і ось так бяром. Сюди переключаем. Так, а той проход застаецца там. Не, я не зразумеў пакуль. І мне яшчэ трохі, ну, по типу, кропка гледжання, з якой мы гэта глядзім, яна трохі мяне блытае. Мне, па ідэе,
патрэбна... Я просто не бачу, каб хоць адна з іх страляла наперад. А, не, ёсць. О, не, пачакайце, я нешта зрабіў. Я не ведаю, як я гэта натыркаў. Great. The door Адзін з тых выпадкаў, калі я зноў жа натыркаў нешта пазл, сам не зразумеў як. Будзем лічыць, што я разабраўся. Good stuff. Так, гэта шлях назад. Але наперад ёсць яшчэ што-небудзь праверыць? Ну, па тыпову, ўсё гэта мясцовасці. What have we here? Я сабраў нейкае дрэва, не ведаю навошта і куды яго. Я так разумею, па якому-небудзь дадатковаму квесту. Слухайте, можа быць адказ на гэты лабірынт быў зверху ўвесь гэты час. Вось там адлюстраваны адарваны кавалак. Ладно, это не вельмі прынцыпова. Бяжем назад. О, у таго духа можа спытаць, можа ён ведае, што за кавалак дрэва. І што я тут рабіў увогуле. Што такі? Ты, магчыма, нейкі даследавальнік? Таму што я знайшоў гэта месца. Гэта складаная гісторыя. Калі ласка, паслухай. Мне нешта патрэбна. Што, напрыклад? Штосьці, што цягне мяне. У цябе ёсць гэты матэрыял. Ці гэта дапаможа? Падайдзі бліжэй, калі ласка. Ты кажаш пра гэтыя дошкі? Ты што, не бачыш? Я же адкрыты. У мяне няма ніякага спосабу, як абараніць гэтае крохкае ядро. Дай іх мне. Дай. Я вяртаюся зноў да жыцця. Добра? А ё-моё. Ніхто не можа крануць мяне зараз. Пам-пам-пам. Для мяне загадка трошки. Ёсць проста вось гэтыя чэлы, як яны, невроны, якія вось светлыя, і яны быццам больш адэкватныя. Але яны... Што з вамі не так? Дзякуй вялікі. Мой кшталт зноў зараз поўны. І мой абавязак зноў з'явіўся. Там бок ты бы быў невронам. Вы бачыце, я ўсё яшчэ не ведаю нічога пра гэта не ведаю. Каму ты клічаш мяне невронам? Ты забіваеш людзей, забіраеш іх хрому. Зразумеў. Зараз моя вось гэтая служба, яна якраз таки мяне і накіроўвае. На шчасце, я не думаю, што я больш не з'яўляюся тым, з чым ты той, што называў духам. Называцца неўронам адчуваецца правільным. Будем спадзявацца, што мы з тобой больш не перасячэмся. У нас амаль заўсёды мы сустракаем такіх неўронаў, і у нас ёсць выбар альбо забіць іх, альбо змагацца з імі. І яны дзіўныя. Толькі атрымліваецца, што вось ён без ядра, калі ён ці мастачка? А ці дапамаглі мы слоіку ў пачатку? Я не памятаю, пра які слоік ты кажаш. Ну, я спрабую дапамагаць неўронам, але некаторых я пакінуў, так і не скончыўшы іх квест дадаткова. Просто таму, што, доўга. Адзін квест, напрыклад, у пячоры, там ён пытае нас, каб мы сабралі прадметы з пячоры. Вось яго я не дарабіў, таму што, я так разумеў, пячоры ўвогуле альбо тую самую пячору пыласосіць патрэбна, альбо шукаць у іншых пячорах. І я такі, я не жадаю гэтым займацца зараз.
Так. Хто-небудь полум'ям горить? Ні, ніхто не горить. Сам перший такий неровний, якого світло не світило. По-моєму, так. Я не пам'ятаю щиро. Я не вельми тоді на гэтым засяроджувався щиро. Я зараз розумію, що це може бути важним для розуміння сусвета. Так, тебе... Давайте, блин, просто пострелять, что ли. Не, давайте поатакуем случайными атаками. Минус Маэль. Комбинация. 6 ударов. Так, давайте вы этого. Блин, да холера ж пошкодження в этой комбинации. Storm is coming. Merci. I'm ready. Blades sharp. From fire. Bit of violence, yes. Блин. Я не знаю, вперше не убачив таку атаку його. Так. Ну що, полечимся? Я думаю, полечимся. Манука, тримай. И сталактитные удары, поехали. А, блин, он лешится от них. А, ё-моё, я полечу только ворога. Spill some ink. Bliss and precision. Ні, холера, она просто подошла и одразу его забила. Так, Маноко по криху нагоняю. Это добре. Але знову ж Маноко у нас носить літерально все те, що нам нахрен не потрібно. А, до речі, у нас же там, здається, подається опершенню предмет, який може поліпшати нам далі нашу зброю вище за 10 уровень. Давайте Мейлі розганять далі по пошкодженнях. Так, ресурси і гэта фігня, я не то я натиснув. До речі, можна поглядіти ілюміну яшчэ кому-нибудь, які-нибудь піктуси дати, я маю на увазі. Так, Маэль. Маэль. Брулерум гэта. Недостаткова для поляпшэння. Яму можна полепшить. До речі, не блага там полепшится так. А давайте яму возьмем этого. Альбо не. Не, давайте протрымаем. Яно хоць і неблага паляпшае пашкоджанне, але гэта можа пачакаць. Гэта ж я правильно приехал, правильно? Я ж не запутался. Блин, я не туды приехал. Да ё-моё. Я вернулся назад, я вельмі разумно я пропустил гэты поворот. Позмагаться за ими. Трэба позмагаться. Мы не можем просто так взять да и пропустить. У нас невывученных пиктусов гэтых. Блин, я просто у их. Зараз я на першие ходить яшчэ будуть. On me. On me. Okay. Ау. Давайте разбивать.
І у стойку все равно перейдем. The fun begins. Його стоечка нічого не зробить зараз. Давайте сталактити ГТА. Блін. Що він за этой атакой? Бачите, він був цим би гульня сама себе подманує і нічого ламається трохи. I'm ready. Парировали. Let's spill some ink. Let the ink flow. Ось у этого центрального выбиваем ему. И что я могу электричностью дёбнуть? Добьем их этого. Foolish move. Ау. Bliss and precision. Майлю все ж таки накидываю. Усё еще накидываю. Нормально. Я скардиуся, что може мало. Не, нормально. Вот сюда, скрозь этой мячи. Что это? Старый люмьер. Они наказали, что это вельми небезпечное место. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены чаму. Гэта месца, якое мы прыехалі з вострава Люмьер, але гэта востраў быў часткай вялікага горада. To old Lumiere. І гэта стары горад якраз такі. Anyone still here? Just Neverons. So this is where our piece of Lumiere used to be. Before the fracture ripped apart the world and threw us into the sea. We're lucky it did. That's probably the only reason we survived. The heart of the Paintress is in the center. Let's go. Так. У меня шмат пытанняў насамрэч, але зараз я агучу просто. Гэта старая частка. Тут раней быў іх востраў Люмьер, яго вырвала і адбылося нейкае падзяленне, фракчар, раздзяленне, якое і прывяло неўронаў гэты сусвет. І у выніку Люмьер адрваўся ад кантынента. І тут ён быў, ён літаральна ў сярэдзіне кантынента проста вось знаходзіўся горад. Горад разарвала, і ўсё, што засталося, гэта вось гэта. Верса кажа, што нам патрэбна знайсці сэрца мастачкі, а сэрца мастачкі тут і знаходзіцца. Чамусьці. Чаму? Што-то не так, блін, з мастачкай, і чаму яна сэрца пакінула, блін, унутры старога Люмьера? Можа, людзі стварылі мастачку, як? Самі павінны ў гэтым. Так, дайте-ка мне момент. Угу. Давайте яму моц, что ли? Я думаю, моцы просто базу уже подвышать. И он довольно неблага б'е, мне падабаецца. И он шматфункциональный такі персонаж вельмі. Ну и нам не хапала кагосьці, хто выбіваў бы стан. Ну, карацей, даваў ворагам. Бо некаторых механіках, у некаторых ворагаў гэта вельмі важна запомніць гэтую полоску брейка і разбіваць яго. Очень ганляр Манделго. Позмагацца з ім, каб адчыніць новыя штукі. Контратакі. 25% здароўя на контратакі. Гэта ж чмураць як моцна. Забіраем абавязкова. Больш доўга моц будзе трымацца. Таксама неблага. Забіраем. Ажыўленне. Давайте усю заберем. А, я только одну можно было набыть. Добро. Экспедиция 42 и ніводнага жарту про адказ на галоўнае пытанне. Пакуль не. Рано. Давайте позмагаемся з ім. Маэль, каля ласка. Пробуем за яе. Трэба вось гэты пітус вывучыць абавязкова на парыраванне. Far
Ау. Мне патрэбна навучыцца парыраваць яго. Гэта інакш не будзе працаваць. Будзем працягваць яго лупіць. Нешта не вельмі атрымаўся пачатак. Ну, 9000 пашкодженняў адразу. Ау. Ладно, один удар мы парировали. Пакуль не два. Мы дадим рады. Ранее позднее у нас атрымаецца чат. Што вось гэта? І чаму яно тут? А ё-маё! Не, так не працуе? Дзіўна. Ладно. А давайте Фьюри гэта адразу бахнем. Бо гэта яго застанець. Блин, я противобаловую стойку не покинул. Ну ладно, он помер. Algueron. Угу. Неблаго. Десель. Мне питається, я його і возьму одразу її. А, у неї є тоже подобное. Не. То, что я лепі. Але що цікаво, під час бойки була по типу як хованка така, яку можна собрати, як воно, секретку. Це було дивно трохи. Экспедиция 42 сюди добралася. А у нас есть дзённікі гэтай экспедиции? Хутчэй за ўсё няма, так? Так, 42 нам невядома. І гэта даволі позняя экспедиция. А навошта яна пайшла? Гэта самае, Верца казаў, што ён хадзіў з пэўнай экспедыцыяй да... Ну, сюды, увогуле. Згубілі катка? У сэнсе? У меня телефон хутчэй за ўсё разрадзіўся. Давайте касан скончыцца. Show off a bit, Minoko. Just admit you can't do it yourself. Манок, это холеры. Ён ударыў так, што нашым же нашкодзіў. Что такое? Minoko, why the hell did you? Sorry, I fucked up. I just wanted to show off. We just have to regroup. The others should be fine. Verso said the heart is in the center of Old Lumiere, right? Right. Okay, Minoko, stop crying. We have to move. Yes, sorry.
Ён так моцна дзёўнуў па гэтых будынках, што карацей раскідала групу. А дзе астатняе тут увалілася? Астатнія 10 яшчэ. У нас не хапае 2 персонажаў, так? Нам прыйдзецца з гэтага ладзіць каманду. Ну, гульня прымушае мяне гэта зрабіць. Я зараз гэтым займуся білдом, але толькі забяру, ну, выключу камеру і забяру яе, пастаўлю на зарадку, бо тэлефончык сеў. Так, зараз буду. Вітаю рэйдераў, вітаю ўсіх. Будзем сядзець, я зараз праверыў, будзем сядзець без катоў, карацей. Телефон пакуль падзарадзіцца, хоць трошкі пройдзе час. Таму, ну, без камеры, без катоў. Ось, нас раскідала, у нас група была ў 5 персонажаў, зараз нас раптоўна стала 3, трэба адаптавацца, таму што я не вельмі... гэта, дарэчы, не так, каб змяняе маю каманду. Манока застаецца, Луна застаецца, Сиэль толькі. Ось якраз такі персонаж, за якога менш за ўсё ведаю. Давайте ёй возьмем, не ведаю, нейкія піктусы просто возьмем. Што-небудзь. Так, абарончае лячэнне. О, абарончае лячэнне, вельмі неблагая штука. Было бы файна ўзяць. Што яе самае слабае, вось гэта якраз такі. Абараняючае лячэнне. Цудоўна. Для тых, хто не ведае, гэта у нас JRPG, я зараз раблю білд, мне вельмі важна перад тым, як перасоўвацца далей, потому што у меня раптоўна каманда ўся змянілася. Ну як уся змянілася, ёй прыведзецца перарабляць. Вось, і з-за гэтага я зараз пасяджу трошкі па менюшках, наладжу, як мне будзе зручней. У мяне ёсць персонаж Сиэль, за якую я менш за ўсё гуляў, і я не ведаю, куды яе так паставіць, скажем так, з чым яна будзе ў нас займацца, якую ролю ў камандзе будзе выконваць. Вітаю, дзед Максим. Ось, і з яе ролю менш за ўсё зразумела, і таму ей патрэбна даць лепей штукі, таму што гэта херня ў яе зараз узятая. Вось гэта возьмем. Сілу яна накладвае, па-моему, і ёсць нешта на накладванне сілы. Зараз будзем яшчэ пераправяраць. І парыванне лечачае. Забыў, быў заняты працоўнымі чатамі, пакуль ты вітаўся. Ну, вітаю, так, Максим. Я, карацей, ужо павітаўся, ужо трохі патлумачыў, што у нас тут адбываецца. Але зараз мы будзем, трэба пасядзець падумаць трохі, таму што нам патрэбна добры білд сабраць персонажу, за якога я амаль не гуляў. Таму што выбару ў мяне няма, мне прыйдзецца яе браць. Дзякую вялікае яшчэ раз, што зарэйдзілі. Вітаю ўсіх. Што бы ёй узяць? Яна ў нас канцэнтруецца на накладванні картак. Яна накладвае па тыпу карткі на ворага і потым можа іх здымаць, наносячы пашкоджанне. Вы згубілі ўсяго верса цалкам. Ужо не кавалак верса, мы цалкам згубілі верса. У нас няма верса, у нас няма Маэль. Яны кудысьці, ну, упалі. Гэта самае. Усё за памылкі Манока. Манока ударыў у сцяну і, карацей, разнесло ўсіх ад удара. Ось такая вось праблема. У выніку мы як бы часткова без каманды.
Базовые атаки наносять яшчэ пашкоджанняў, не вельмі цікава. Што яшчэ можна? Так. Атакі, можна яе ў базавыя атакі сабраць трохі. У яе ёсць месца для таго, каб люміны ў мяне толькі 15 засталося. Мне патрэбна абраць нешта на 15 пунктаў яшчэ. Да што ж такое? Давайте дэсбомб. Нас пры смерці яна будзе наносіць пашкоджанне ворагам. Пам-пам-пам. Что б такого, блин, я не упэўненая. Инверт от Affinity, что гэта такое? На сябе накладывая, не подойдзе. Рулетку можна ее ўзяць, у прынцыпе. Але не, я не буду. Ну, з гэтым самым, з верса я ўпэўнены будзе ўсё ў парадку. Калі мы даведаліся, што ён можа сябе на кавалкі распіліць, і яму ўсё будзе ў парадку, то чаму бы не. Наносіць больш пашкоджанняў, калі ўсе хаўруснікі жывыя, давайте. Яна хутчэй за ўсё будзе змагацца, калі будзе жывая каманда. Энергічны старт. Вось, ну і нармальна, ў прынцыпе. На гэтым пакінем яе. Нам патрэбна перарабіць усе здольнасці. Просто бярэм усе здольнасці, выдаляем і па новай. Так, што у нас ёсць? Harvest. Наносіць, нам патрэбна, яе ўвесь набор як бы здольнасцяў, гэта патрэбна накладваць прадказанні і здымаць іх прадказанні. У выніку можна 50 на 50 проста зрабіць. 3 здольнасці на накладванне і 3 на тое, каб здымаць. Так, сярэдняе пашкоджанне. Некалькі удараў. Адразу гэта забяру. Spectral Sweep, добра. Што яшчэ? Мы набіраем зараз тыя, якія накладваць, правильно? Паскарэнне не патрэбна. Phantom Blade. Высокае паскоджанне ў адну цэль. Гэта якраз таки паглынае ўсе прадказанні, каб нанесці дадатковае пашкоджанне. Я возьму гэта якраз таки сабе, таксама. Адзначаючая картка. Накладвае 3 прадказанні. Так, Plentiful Harvest. Паглынае ўсе прадказанні і дае... Яна можа даваць дзеянне, пункты дзеяння рэшце каманды. Давайте, няблага. Яна паглынае гэту і дае дзеянне хаўруснікам. Гэта няблага. Далей накладваць яшчэ. Наносіць слабыя пашкоджанні. Накладвае... Вось гэта шмат накладвае. Вось гэта. Давайте. Няхай гэта добра ў пачатку. Нізкія пашкоджанні. Па ўсім і забірае. Не занадта ли шмат я пунктаў дзеяння патрабую яе білдзе? Мне падаецца занадта шмат. Давайте, вось гэта для паглынання танная здольнасць. А Harvest гэта што ў нас? Лечыць. Добра. Fire and Shadow. Ніжняе пашкоджанне ўсім ворагам. Не то. На кампаклега герой JRPG пазбірае сам. Ну і знойдзем у кішэні манок. Такое магчыма. Манока любитель пазбіраць такое. Так, маркінг карт вось гэтую возьмем. Няхай такое будзе. Я не ўпэўнены, гэта добра ці не добра, але пабеглі. Дарэчы, палова гэта не верса, але палову чалавека мы знайшлі ўжо. Я вас віншую. Так. Далей даследуем. Што гэта за такая жэсць? З нябёс па тыпу мячы нейкі ударылі і расплыліся просто золотам нейкім. Яны і мячы самі па сабе невядома з чаго зроблены. Гэта старая сталіца, стары Люм'ер. Людзі раньше тут жылі. Але што адбылося тады? Friends, I beg your forgiveness for landing us in this quagmire. It's okay, Minoko. Let's move on, shall we? Так, ворагі ёсць. Ну, давайте паспрабуем наш білд. Хутчэй за ўсё білд херня будзе. Без Маэль трошки білды у нас і не ідуць. Так, там. Запаливаем ворагаў. Сталактычныя удары.
І вось зараз за яе сфокусаваныя накладваем гэтыя стакі. Вось на правага. It likes you. Good. Feel better. Careful now. Ау. Фігню я нейко нарабіў. У яго няма пунктаў дзеяння ўвогуле. Давайте хотя бы так. Romance flowing. Лечим. Моноко. А давайте зараз пункты дзеяння усім. Неблагом. Новая здольнасць у Монока. Давайте поглядим. Ён сабе нагу новую забраў. Удары шевалье. Якраз таки на зялёненькае, на што ў мяне такое сабе. Мне блакітную яшчэ добрую якую штуку взять. Крыта носіць падвоенае пашкоджанне, яшчэ больш пашкоджанняў. Шмат пашкоджанняў на яшчэ вялікіх пашкоджаннях. Давайте возьмем. Ён да гэтага здымаў броню ворага. Не, давайте пакінем здыманне броні, гэта таксама няблага. У нас ёсць новая зброя для Маэль. Па выглядзе даволі слабая, калі што. Хованка. An advantage. Сталактити? Сталактити. Фантомный клинок уже можно нанести? Это для того, как разбить статус. Давайте на правого накладем. Here's your card. Да, ё-моё. Violence. You like smiles today. Thunder. І гэта вядзе далей. Гэта, мне падаецца, апсанальнае месца. Оу! Там жанчына з нейкай халерай ходзіць. Окей. Ладно. Жанчына. Окей. Ладно. Не идем туды. Альбо гульня мне такая... Нет, туды табе і патрэбна, мужик. Good stuff. О, новая зброя. Нузаро. Монока. Парыраванне перасоўваюць кола. Ну, угледжваючы, што гэта ў 2 разы больш пашкоджанняў ад яго, абавязкова мы гэта бярем. Плюс яшчэ, калі правільная маска ўзята, то будзе яшчэ і павелічанае пашкоджанне ад здольнасцяў. Гэта вельмі яго бусне. Моцным будзе. Альбо там усё ж таки можна неяк прайсці. Таму што па выглядзе... Так, там ёсць нешта залацістае. Трэба пераправерыць яшчэ раз месца. Это праход як быццам бы далей. Я так разумею, што да яе я трамплю літаральна абыдзя амаль усю лакацыю, так? Іншага тлумачэння я не бачу. На Game of the Year яна мае шансы. Ну, я думаю, што яна можа... Яна дакладна будзе сярод кандыдата на Game of the Year. Ці возьме, я не ўпэўнены. Exactly did our piece of Lumiere end up on an island when the rest of the city is here? One of the great mysteries. I wish we had more time.
So much to study here. Но мы ні халеры не ведаем пра стары Люм'ер, пра гэты горад. Нам бы даведацца, якім чынам... Я бы больш бы ведаць, як адбыўся раскол увогуле, і чаму Люм'ер перанесла ў акіян у той момант, калі як бы, ну, рэшта горада вось такая. Гэта гіганцкі кратар. Подпаливаем их. Сталактиты альбо просто бонг. Сталактиты. Ні халеры ён біць пачаў з новай зброі. Well, well. Here's your card. It likes you. Useful. Danger. Уф, ледь перажыў. Battle. Let us stain them. Ёсць, я вывучыў гэтыя піктусы, якія былі на Манока. Там даволі неблагія, па-моему, былі ў яго. Трэба паглядзець, можа перадаць астатнім. Але зараз мы глянем. Вось гэтая. Больш пашкоджанне палаючым ворагам, гэта мы пакідаем яму. Няхай. Пры смерці запальвае ворагаў. Такое. Лечачая контратака, вось гэта добрая штука. Я бы яе забраў. Усім увогуле. Астатняе такое. Не, я яму пакіну тое, што ёсць. Блин, то, што на ім, насамрэч вельмі таннае, як здольнасці. Можа быць, просто больш высокі ўзровень іх узяць. А, не, ўсё 9-га там. Ладно. Не, ў прынцыпе, так як ёсць, нормально. Идем далей. Так. Ну, гэта недалёка не Final Fantasy нулявых. Гэта хутчэй, насамрэч... Я не ведаю, гэта ўжо не Final Fantasy. Final Fantasy, пачынаючы ўжо з 6-й часткі, ад іх, ну, пачала эксперыментаваць... Яны рэгулярна эксперыментавалі з механікамі, і Final Fantasy заўсёды спрабавала быць больш экшэнам гульнёй такой. Вось, тут як бы ёсць адзін элемент экшэна, гэта парыраванне і ухіленне. Ну, крытыя, карацей, падчас бойкі. What was life like before the fracture? The world was smaller and cozier, livelier. There were many more of us Gestrels back then. The fracture tore our villages apart. Only a fraction of a fraction survived. Our forests are filled with Gestrels awaiting rebirth. Вось он цэнтр Люм'ер. Я так разумею, што гэта і будзе там, дзе будзе знаходзіцца сэрца. Добра. Вось, Final Fantasy ўсё ж таки пачала эксперыментаваць з гэтымі самымі актыўнымі рознымі элементамі і такой паўактыўнай бойкай. Не пакрокавай канкрэтна, а яна паўактыўная такая была. З запаўненнем шкалы дзеяння і вось гэта. Гэта калі казаць пра жанр JRPG. Гэта даволі класічная JRPG. Ну, у сэнсе бойкі, толькі парыраванне і ўхіленне. Гэта адзінае, што выбіваецца. Астатняе ўсё даволі стандартнае. Як бы гульня падабаецца не за гэтага. Яна падабаецца не таму, што яна была JRPG. Была бы яна экшэнам у гэтым сусвеце з той же самай музыкай і астатнім. Яна бы ўсё роўна працавала так же сама і прэтэндавала бы на гульню года. Ну, разумееце, JRPG тут не самое важное увогуле. Такая вось цікавая штука. У ушедшай частцы Final Fantasy упершыню зрабілася 3D. Вельмі ўмысная 3D. Яна была ўсё яшчэ 2D. Гэта по типу спрайт накладзены на... Першыя 3D плюс-мінус 3D, гэта якраз таки 7-я фіналка.
Вось. Шостая, я нагадаю, у ёй быў толькі, ну, па тыпу перасоўванне па сусвету, плюс-мінус 3D-шная. Плюс... Яно такое, па тыпу, нават не 3D. Неправильно было бы сказаць. Так што я бы сказаў, што хутчэй... Гэта імітацыя 3D, выкарыстоўваючы 2D. Вось такое, вось гэта правильно было бы, апісанне шостай часткі. Але першая 3D-шная Final Fantasy — гэта 7-я. I'm waiting. I'm ready. А ё-моё. Это я такое не бачу. Неправильную цель браў. Патрэбна было іншых атакаваць. Тут у кожнага героя свае механікі. У Final Fantasy звычайна усе плюс-мінус аднолькава працуюць. Неважна, што там было бы, яны просто аднолькавыя ўсе персонажы. Тут у кожнага героя свая механіка геймплейная. І ён па-рознаму працуе. Ну, канцэптуальна па-рознаму. Вось, колькасць герояў даволі абмежаваная, усяго, можа, 6-7 на гульню будзе. Вось. Але, зноў жа, самае крутое тут, як бы, гісторыя, сусвет і музыка. Ну, вось за гэтага. Калі неважна, што будзе, я ўпэўнены, што яна возьме не гульню года, а музыку, па тыпу забярэ ўзнагарод за музыку. Гэта, я думаю, складана перабіць. Подказания давайте. И бонг. Give me life. Well, that will help. Добра. Собрали. Але мне падаецца, гэта ж... Я трохі згубіў напрамак свой, куды мне ісці. Это вось сюды я павінен ісці, так? Я падняўся адсюль. Так, мне патрэбна ўправа там. Сялета. Ну, The Alters выйшла, ну, па тыпу канкурэнцыю, хто канкурэнцыя у нас гульне года, гэта хутчэй за ўсё нейкія нінтэндаўскія гульні будуць. Я не ўпэўнены, я шчыра не ўпэўнены, не вельмі разбіраюся за Nintendo. Гэта будзе вось яна, і будзе Death Stranding другі, хутчэй за ўсё трапіць. Stalker другі, ён выйшаў у гэтым годзе. Я думаю, нейкія ўзнагароды ён можа не гульня года зноў жа, але возьме, так можа быць у номінацыях. Я магу, калі не памыляюся. О, Kingdom Come Deliverance, добра. Не, пачакайце-ка, Stalker у папярэднім годзе выйшаў. Так, Stalker папярэдні год. Не, пачакайце-ка. Ён быў папярэдні год, па-мойму. Не, карацей, выправце мяне. Калі ласка, патлумачце мне за Stalker, бо я не памятаю. Мне падаецца, ён выйшаў пазней за Game Awards, і таму ён як бы не мог трапіць у яго, але быў у папярэднім годзе. Ён усё яшчэ, па-моему, улічваецца, што ён можа, як бы, дадацца. Я нешта заблукаў. А, не, пачакайце, там ось ёсць нешта штука, якую я не сабраў. Well, that will help. Time Tint. Энергічная тін... Ага, окей, ну фігня. Я імі не карыстаюся. О, сакратачка. Ну і Kingdom Come Deliverance. Я думаю, на гульню года будзе Kingdom Come Deliverance 2, будзе Clair Obscur, будзе Death Stranding другі, і яшчэ ёсць слоты вольныя, скажем так, туды можа штосьці трапіць. Я думаю, якая-небудзь, зноў жа, нінтэндаўская гульня, як звычайна, паспрабуе там, альбо дзесьці будзе блізка. І... Не ведаю нават. Тут уже залежыць, зноў жа, Stalker другі ў залежнасці ад таго, дзе ён будзе. Ну, па тыпу, ці ён і ў гэтым годзе, альбо ў папярэднім. Папярэдні год я, дарэчы, амаль не памятаю, што было ў папярэднім годзе.
Нейкі пуставаты быў. Там былі неблагія гульні, але нічога такога супер-пупер. Даволі ціха. Ось. Блін, мне падаецца, я реально заблукаў. А, не, вось, мне ж... Усё, зразумеў, мне ж сюды і патрэбна ісці да гэтай халеры. Ну што у нас па часе? У нас па часе то і патрэбна і скончваць. Давайте паразмаўляем з гэтым ценем. Знікаючы чалавек. Мне няма нічога, акрамя часу, мне падаецца, сядзець і думаць. Хто ты такі? Зараз я ўсяго просто чалавек, ўсяго лишь толькі чалавек, які просто сядзіць і чакае, і думае. І калі яна была маладая, яна сумавала, калі думала аб сваёй смяротнасці. Але калі я спытаў яе наконт яе суму, яе адказ здзівіў мяне. Аб чым ты кажаш? Яна, хто намалявала неўронаў, яна сама не баялася смерці. Яна была сумная, таму што яшчэ больш мастацкіх твораў яна не з-за таго, што яна не зможа пабачыць яшчэ больш мастацкіх твораў і, ну, потым яны будуць працягвацца за межамі яе жыцця. Так шмат гісторый па ўсяму сусвету, якія яна ніколі не зможа сабраць, прынясці жыццё ў яе майстэрню. Уся прыгажосць у сусвеце, якую яна не пабачыць, гэта засмучвала яе. Я натхніў іх паверыць у тое, што іх мары знаходзяцца ў іх дасягненні, але яна наказала, што я хлус. Ёй падабалася спрачацца са мной. З іх усіх яна і я больш за ўсё падобны адзін на аднаго. З іх усіх? Это важна памятаць тых, каго мы кахаем, трымаць іх жывымі ў нашым розуме, пакуль яны далёка, вельмі далёка. Ці ты з-за старога Люм'ера? Я намаляваў іх, каб я мог памятаць іх, запомніць іх твары. І тут ён замаўчаў. Я магу яшчэ з кім-небудзь размаўляць з ім? Не, ён не жадае размаўляць. Окей. Я трохі там кудысьці заблукаў, так. Я зараз правільна іду. Я жадаю ўжо, ну, мне ўжо час скончваць, але я жадаю пабачыць, што тут у канцы гэтай лакацыі. Вельмі. Ой, кацэна зараз пойдзе. Дарэчы, наконт вышэйшых гулін Doom можа зацісацца куды-небудзь яшчэ. Dark Ages. Doesn't that look like one of Eskier's stones? Каменчик Эскія. Let's make him a gift. Дарэчы, мы не ведаем, дзіўна, што Эскія не лётае навокал і не шукае нас, не дапамагае. I was surprised you agreed so readily to Verso's plans. He seems to be our best bet for now. We lack too much information. Do you trust him? I trust that he wants to reach the Paintress, so for now, our interests are aligned. He has been helpful. Still, I have this feeling he's hiding something. Ну, ты не помиляешься, Сиэль. Minako, how did you meet Verso? Упс. Зараз я не почну допитувати Монока. I don't really remember. I feel like I've always known Verso. He mentioned traveling with other expeditions. Quite a few. How many? What happened to them? What happened to them? Maybe ask Verso when we find him. Yeah, okay. Finding them comes first. А ці гэта не гігантская голова? Ну, не падаецца?
перед нами. Any idea what Oh. this is? I'm afraid not. This is my first time here as well. Денег 42 экспедиция. А, не, почекайте-ка. 58-я. 58. They were the ones that Verso was traveling with. I believe so. They made it surprisingly far. An axon. Interesting. Verso is... Is this true? Что ты там доведалась такое? Mael's with him. We need to go. Now. Verso would never harm her. Що він там довідалося? Луна. Мені так само цікаво. Блін. Can you stand? Minoko gets a bit carried away sometimes. My back hurts, but I'm fine. Good. The others are probably heading towards the center of the city. We'll rejoin them there. Feels like home. Yeah. Feels like home. You okay? Monoko fits well in the disaster expedition, eh? Yeah. It does. After you. Пум-пум-пум. Speaking of home, where do you live in Lumiere? Above a bakery near the center. Angelique's Boulangerie. I ate there every morning. I wonder if it's still there. It's called Mathilde's now. When this is over, you should go and visit. Окей. На жаль, треба йти, і ми... У нас спеціальний кліфхенгер. Луна нешта даведалася пра Верса у дзённіку. Мы не ведаем што, і чамусь яна вельмі заклапацілася за тое, што Маэль засталася з Верса. З Верса нешта не так. У Луны зараз адна сакрэцікі. Ну, паглядзім заўтра працяг. Будзем далей даследаваць стары Люм'ер і даведаемся, што ж там не так з Верса. Вельмі цікава, але на гэтым я вас пакіну, я вас буду перадаваць далей, пабягу працаваць. Працаваць патрэбна. А то як жа мне на новыя гулькі-то зарабляць-то? І хто катоў карміць будзе? Вось. Перадам вас, паглядзім зараз, хто у нас ёсць. Я нікога не бачу, на жаль. Мне прыйдзецца вас пакінуць проста без нікога, і дачакацца нават, калі хтосьці планаваў пастрыміць, то я зараз не дачакаюся, ўжо пабягу. Добренька, добрага вам дня, побачимся з вами заўтра, як звычайна. Спадзяюся, у вас усё добра. Калі працоўны дзень, то добра вам папрацаваць. Хто адпачывае, адпачывайце. Адключаюсь.